Тихановская, спишь? А я не сплю, читаю. Я могу только обовязки передать, уладу не могу. Мы ніколі не будем ведаць усю правду. Закатали в асфальт, пробиваемся. Вітаю, сябры, мяне завуць Наста Роўда, вы на канале ТОК. І сёння мы размаўляем з лідаркай беларускага дэмакратычнага руху Святланай Тихановскай. Святлана, вітаю. Добрый день. Як вы будзеце сустракаць Новы год? Ужо трэці год запар, другі. Сустракаю з дзецьмі дома адна і двое дзетак. І гэта, я не могу нават сказаць, што гэта нейкае свята для нас, бо гэта звычайны дзень. Я, канешне, кладу падарункі, каб яны на раніцу адкрылі, але ж я зараз запытваюся, што вы хочаце сабе на Новы год? Дзед Мароз, каб прынёс. А, няма ніякага Дзеда Мароза. Ну, то бок, гуляць у гэтую гульню, я разумею, што гэта павінна быць такой нечаканнасцю, сюрпрызам, але калі яны ведаюць, то не хочу гэта працягваць, і там моя дачка вельмі сумуе па тату, і гэта таксама для яе. Калі ёй яна бачыць, што людзі весяляцца, то яна пачынае адразу сумаваць. Я хачу к тату. Ну, вось такое. Таму будзе, можа, паглядзім нейкае навагодняе кіно альбо мульцік разам, і будзем так спаць. Я думаю, што многія будуць глядзець гэтую нашу размову, наразаючы аліўе. Што у вас на святочным стале будзе? Што вы звычайна гатуеце? Ось не ведаю, адказаць на гэтае пытанне, бо ведаеце, што жыццё раздзялілася да і пасля. І калі да гэтых падзей, канешне, святочны стол гатавалі, аліўе, гэта была класіка, то пасля няма настрою нешта гатаваць. Я кажу, гэта вось для нас з дзеткамі такі звычайны дзень. Я разумею, што гэта не цікава, хочацца пачуць, як там котлеты, можа, я гатую, але ж такога няма. Зварот Лукашэнкі будзеце глядзець навагодні? Ніколі не глядзела і не збіраюся. Гумарыстычны паблік «Савецкая Беларусь» называе вас хунтэсай. Як вы ставіцеся да гэтых жартаў пра сябе? Ведаеце, не хапае нам пазітыўных эмоцый зараз, і я час ад часу чытаю гэты тэлеграм-канал, і мне вельмі падабаецца, што робяць. Мне вельмі падабаецца, калі вось уже увечары там перад сном чытаеш, і там «Тихановская, спишь?» А я не сплю, чытаю. Не, гэта добра. Я думаю, што я не ведаю, колькі іх падпісчыкаў, але ж годны канал і надае настрою. Ці не шкадуеце вы сёння пра той свой крок, калі рашыліся пайсці ў ЦВК і зарэгістравацца кандыдаткай у прэзідэнты? Ведаеце, я памятаю, што я гэта зрабіла па адчуваннях. Я не раілася, ніхто не кіраваў мной, ніхто не падказваў. Вось як адчула, так і зрабіла. І потым мы, як і я думаю, што астатнія людзі прайшлі праз такі перыяд годнасці, праз такі перыяд аб'яднання і ўспрымання сябе як нацыі, што, канешне, ўсё гэта таго стоіла. З іншага боку, мы прайшлі і праходзім праз такія катаванні, праз такую боль. Жыццё ператворваецца ў барацьбу пастаянную. Ну, гэта, канешне, можа, закаляе людзей, але гэта не то жыццё, якім людзі хацелі б жыць. І таму тут дваякае ў мяне, канешне, адчуванне наконт таго, ці зрабіла б, ці не зрабіла. Усё можна рабіць і па-іншаму, калі б досвед меў, ці ведаў, дзе ўпаў, саломкі падсціліў бы. Але ж я думаю, што кожны, хто ў 20-м годзе выходзіў, хто зараз працягвае барацьбу, і той, хто ў турмах, кожны робіць для сябе гэты выбар. Тады зрабіў, ад сябе, можа, не чакаў гэтага, але ж зрабіў, бо так сэрца падказвала. І аба мне, то ж самае аба мне. Летам 23-го года з трэцяй спробы прадалі вашу Сергеем кватэру ў Менску. Ці балюча гэта было для вас? Канешне, балюча, бо гэта жытло, якое мы разам набылі, дзе я выбірала ўсе шпалеры, дзе ўсю мэблю малявалі, выбіралі, рабілі. І, канешне, там засталося частка нашай сям'і. І я ведаю, хто купіў гэтую кватэру. Але з аднаго боку я ўпэўненая, што мы туды вернемся,
што вся тая маёмасць, якая была незаконна адабрана ў беларусаў, яна вернецца сваім уладальнікам. І з другога боку, калі ты ў такой сітуацыі, ты шануеш ужо іншыя рэчы. Канешне, цяжка, гэта ж наша, але ж больш балюча за людзей. І ты разумееш, што і ў сотень тысяч іншых таксама забіраюць маёмасць, і людзі працягваюць барацьбу, не скардзяцца. Калі тваё адбіраюць, гэта ж маё. Але ж мы разумеем, што гэта ўсё адобрана гвалтам, незаконна, і мы таксама змагаемся за людзей, перш за ўсё, але ж за тое, каб аднавіць правы і забраць тое, што нам належыць. Але як вы думаеце, якая была матывацыя тых людзей, якія ведаючы, што гэта кватэра Ціханаўскіх, это самае гучнае прозвішча 20-го года, все роўно взялі і набылі яе? Нехта ж купіў і машыну Бабарыкі, напрыклад, так, і не ведаю, чалавек з Беларусі, можа, некае падстаўное лицо, я не ведаю. Ведаю, хто, але ж не буду казаць. А што б вы сказалі яму, ім? Тут таксама, я зараз так думаю, ведалі яны ці не ведалі. Можа, яны не ведалі. Немагчыма не ведаць. Правда, немагчыма. Я спрабую неяк апраўдаць іх. Хай пажывуць шчасліва некаторы час, пакуль мы не вернемся, але ж прыйдзецца вярнуць гэта дзецям, уладальнікам гэтага жылля. Раскажыце пра ўсход. Гэта той раён, дзе вы жылі, дзе гэтая кватэра была. Як вам там жылося? Вельмі добра. Мне вельмі падабаўся раён, вельмі добразычлівыя суседзі, добры дворык быў, крама вялікая побач, бібліятэка. То бок і на ровер пакатацца з дзеткамі. У нас там была дзіцячая пляцоўка з Эйфелевай вежай, якую потым пакрасілі бела-чырвона-белы, потым знеслі, канешне, не радуюць такія моманты, што праз палітыку там вельмі любілі дзеткі гуляць на гэтай вежы, руйнуюць ўсё, што было пабудавана. Ці хацелі б вы зараз вярнуцца на ўсход, туды, ў той раён менскі, калі будзе магчымасць? Я вярнуся туды. Вярнуся, буду там працягваць жыць. Вы з Сергеем рабілі бізнес, это вядома, быў Сергею бізнес, але мне цікава і ў Менску, і ў Гомелі, я так разумею. Ці была там нейкая ваша роля, ці дапамагалі вы яму? Сергей апошнія гады займаўся прадакшнам. Яго была прадакшн-студыя свая. Ён, канешне, больш працаваў. Калі патрэбна была мая дапамога, там выступіць як сопрадзюсар, ці арганізаваць нейкія з'ёмкі, ці дапамагчы ў перакладзе, напрыклад, ці азвучцы, то я рабіла для яго нейкія маленькія справы. То бок ён мог на мяне палажыцца, але, канешне, мая першачарговая задача гэта была дзеці, і так, дапамога. Я памятаю, як здымалі, не буду казаць, што, здымалі ў Менску, і так як я была ў Менску, ён вандраваў там, працу рабіў, то я арганізавала ўвесь працэс ад А да Я. Але ж ужо тады сын быў у школе, дачка была ў дзіцячым садку, то было лягчэй. Ці вам падабалася гэта рабіць? Слухайте, падабалася, бо калі чалавек уся 8 год была дома, як была? Працы шмат дома, але ж я не магла працаваць, бо кінула ўсе сілы на рэабілітацыю свайго сына. І табе здавалася, што вось ты тут затухаеш, ты не можаш самарэалізоўвацца, але ж ты не ведаеш, на што ты зараз годзен, што табе рабіць. У цябе не было магчымасці самаадукавацца, бо ты ўвесь быў у гэтым рэабілітацыйным працэсе. І калі там Сергей прасіў нешта зрабіць, трэба было вывучыць, што рабіць, як рабіць, калі няма досведу, як ты гэта зробіш. Недзе ён дапамагаў, падказваю, але больш сама. І вось ужо ў пачатку 20-го года я выдохнула, што ўсё, я як маці ўжо зрабіла і пачала працаваць, тады ж ковід быў, пачала працаваць дыстанцыйна ў адной школке онлайн. Мне вельмі падабалася, ў такім захапленні была, з дзеткамі камунікавала. І я памятаю, як я ўжо апошнія урокі давала
ўжо пасля таго, як зарэгістравалася, ўжо ўсё гэта было вельмі сумбурнае. Памятаю мае першыя такія вельмі дрэнныя, нецьмяныя інтэрв'ю. І я памятаю інтэрв'ю, а потым мне пачынаецца урок, і потым зноў інтэрв'ю. То есть вось такая мітусня была, але ж я павінна была до канца давесці вось гэту адукацыйную сваю працу. І была ўпэўненая, што ў верасні я зноў буду выкладаць у гэтай жа школцы. Вельмі мне падабалася, можа развівацца неяк. Гэта былі мае першыя крокі пасля 10гадовага перапынку. Вось, але ж здарылася па-іншаму. Што вы адкрылі пра сябе новага за гэтыя 3 гады? Што вы пра сябе не ведалі? Я ніколі, можа, не адчувала, наколькі я вынослівая. Бо, можа, мяне вось гэта сітуацыя з сынам вельмі закаліла, бо я памятаю, што вось кожны дзень гэта шмат працы, з утра прачынаешся, павінен там з дзіцём гаварыць, на заняткі іх вадзіць розныя, гэта был нон-стоп такая праца. Мне тады здавалася, што гэта натуральна, гэта нармальна, ты маці, ты ўкладаешся, гэта твой абавязак, твоя адказнасць. Але ж пасля 20-го года, я помню, і улетку 20-го году, калі шмат ездзілі, і шмат, гэта такая была вельмі стресовая сітуацыя, але ж неяк вывазіла, ніколі не звярталася да псіхолагаў. І зараз таксама ты і працуеш, потым другая змена ў цябе, ты працуеш як маці, але ж стамляешся, але ж ведаеш, што гэта трэба рабіць. У цябе няма магчымасці сказаць, я больш не магу, там ўсё, закрыцца, бо зноў жа абавязак, зноў жа адказнасць. І, можа, мяне закаліла вось тая сітуацыя, але ж, канешне, я на працягу жыцця з Сяргеем бачыла, як шмат ён працуе. Можа, таксама гэта для мяне прыклад вялікі. І вось вынослівасць, можа, гэта не дасягненне, не нешта новае для мяне. Што новае, што я, ведаеце, перамагла сваю немагчымасць размаўляць перад вялікай колькасцю людзей. Гэта для мяне заўжды была вялікая праблема, і нават у школе, здаецца, вывучыш вершык, добра выходзіш перад класам, усе твои сябры, все там людзі твайго колу, але ж ўсё роўна, вось ты бачыш шмат вачэй, і ты губляешся, і забываеш усе словы. Я такая, я ніколі не буду добрым аратарам, ніколі не буду добра сябе казаць, мне патрэбна і нейкая дапамога. Я ніколі не буду там як Пал Палыч аратарам, ці Вадзім Пракоп'еў, ці іншыя, але ж, мне, можа, ёсць другія рысы характару. Але ж тое, што я перабарола гэту баязнь нават людзей, вось гэта дасягненне для мяне. Я помню, зараз ужо, канешне, лягчэй, бо выступала перад вялікай колькасцю людзей. Памятаю, як я зайшла першы раз у Еўрапарламент. Господи, як я спужалася, столькі людзей, і трэба ж на англійскай было прамаўляць. Але я таксама памятаю свае адчуванні, калі мы ездзілі па Беларусі. Гэта ж зусім былі першыя крокі. Тады вось так усе чытала, баялась вочы падняць. Але ж потым, калі ты бачыш, што вельмі людзі пазітыўна настроеныя, што ім хочацца цябе чуць, я больш казала ад сябе, вось свае пачуцці. Па канкрэтных рэчах, мне патрэбна некая апора, а вось калі кажаш ад душы вось пра людзей, пра нейкія пачуцці, то тут магу і сама. Што вы адчулі ў момант, што я згадваю гэтае відэа, калі на нейкіх міжнародных там высокіх сустрэчах проста зала ўстае і вам апладзіруе стоячы хвілінамі. Што вы адчуваеце ў гэты момант, стоячы на сцэне? Гонар за беларусаў, бо апладысменты не для мяне, і я гэта выдатна разумею. Гэта апладысменты для кожнага чалавека, які працягвае барацьбу, для нашых палітвязняў, для нашых суполак у Беларусі, для тых, хто выехаў і не пачаў жыць сваім жыццём, а працягвае змагацца, нейкі ўнёсак свой укладаць у нашу справу. Я толькі голас, можа, я прыклад, канешне, для шмат беларусаў, бо тая ж вынослівасць, гэта шмат працы. Я ведаю, што беларусы гэта вельмі шануюць і цэняць. Але ж усе бачу гэтых людзей, і ў мяне ў галаве не «Ой, як добра, мне там пляскаюць у ладоні». А ў галаве ўсё роўна людзі, якія стаяць за гэтым спічом, якія стаяць у Беларусі, якія ў вязніцах. Гэта вобраз у мяне ў галаве. З вамі разам выехалі вашыя дзеткі,
Што яны памятаюць пра Беларусь зараз? Яны памятаюць пра Беларусь? Памятаюць пра Беларусь, памятаюць наш летнік. Мы калі... Это быў конец лета 19-го года. Мы з Сергеем, я думаю, месяца 2 самі рабілі ім дзіцячую пляцоўку сваімі рукамі, пілілі, рэзалі, красілі. І ўжо напрыканцы лета гэта зрабілі. Было вельмі мала часу, каб ім пагуляць, і потым яны ўжо павінны былі з'ехаць, успамінаюць квадрацыклы на летніку, успамінаюць. Бабулю успамінаюць, канешне, лазню, якую Сергей сам пабудаваў, кватэру, канешне, школу, суседзяў, з якімі моя дачка там сябравала. Вельмі мы часта пераглядваем фатаграфіі з Беларусі, такія яны ўсё успамінаюць. Але ж што адбылося толькі тут, калі мы выехалі, гэта цікавасць да ўсяго беларускага. Бо не было у нас беларускамоўнага асяроддзя ў Беларусі ніякага. І вось дачка прыходзіць са школы. Вось чаму ёсць дзень Украіны ў Літве, а дня Беларусі няма. А я хочу размаўляць на беларускай мове. Вось там сяброўкі размаўляюць на украінскай, чаму я на расейскай, я ж з Беларусі. Вось такія наіўныя, але ж вельмі годныя, важныя пытанні, і праявіўся інтарэс да беларускай мовы. Зараз, калі выбіраеш кніжку расейскую, ангельскую ці беларускую, перавага да беларускай, чытае вершыкі. То бок, старэйшы сын, ён больш у палітыцы ўжо разумее, яму цікавыя рэформы, ён да гісторыі цікавіцца. Ён ужо будзе разумець, яго прапаганда не прамыла, што такое Беларусь і за што мы змагаемся. Ён разумее, што бацька герой, што усе, хто за кратамі змагаліся за яго будучыню таксама, што такое ўлада, што такое дэмакратыя, што такое дыктатура. Вось гэтае паняцце ўжо яны пранясуць сабой праз усё жыццё. Гэта не тое, што іх маці, якая не ведала, што такое дэмакратыя, прыстасоўвалася да жыцця, як і бальшыня беларусаў. І я спадзяюся, што бачачы ўсе гэтыя ахвяры, барацьбу, нашыя дзеці і мае, і астатнія будуць шанаваць тое, што мы зараз, за што мы змагаемся, што мы спрабуем для іх пабудаваць. Часам вас крытыкуюць за тое, што дзеці ходзяць у рускамоўную, а не беларускую школку ў Літве. Чаму так? Я не думаю, што людзі ўвогуле ведаюць, які адукацыйны шлях праходзяць мае дзеці, то бок не буду тут каментаваць, якія ўмовы мы вывучаем і ў якой школе мы навучаемся. Калі апошні раз вы атрымлівалі нейкую вестачку ад Сергея, і што гэта было? Калі можна лічыць вось гэтае відэа, якія правладныя каналы апублікавалі вестачкай, то гэта было яно. Апошні раз, калі адвакат Сергея з ім размаўляла, бачыла, гэта было 9 сакавіка 23 года. І з таго моманту лісты да дзяцей не даходзяць. Мая дзеці пішуць, але я так мяркую, што не аддаюць і дзіцячыя лісты. Ніякія грашовыя перадачы нельга перадаваць. Нядаўна зноў паспрабавалі купіць, перадаць кнігі. Не прынялі. То бок я думаю, што ён там увогуле у ізаляцыі. І я, напрыклад, не разумею, як там людзі, Сергей не адзін такі, хто ў рэжыме інкамунікада, у поўнай ізаляцыі, як яны там выжываюць. Чым ні зубной шоткі, там не веду паперы, нейкіх прылад, што кожны мыла, дзе яны бяруць. Нема грошай, каб гэта купіць, нельга перадаць, вось як яны. Што яны там ядуць, гэта вельмі страшэнна, і калі ты заганяешся, пачынаеш думаць аб гэтым пастаянна, это такі цяжар вялікі. Наколькі вы стаміліся зараз, за гэтыя гады? А як можна ацаніць стомленасць? Ты кажаш сабе, так стамілася. Бывае так, што ты лезь да краваці дапаўзаеш, а трэба яшчэ пачытаць, трэба яшчэ і маці пабыць. Але ж і раніцай не хочацца там прачынацца, бачыш свой расклад і думаеш, божа мой, гэта яшчэ дзень альбо тыдзень, проста невыносны. І такія мыслі залятаюць, што калі там не пайсці, што калі адмяніць сустрэчу. А ты ніколі не ведаеш, якая сустрэча можа быць вырашальнай.
там, да, якая сустрэча вельмі важная. І з усімі хочацца сустрэцца, бо разумееш, што і беларусам важна сустракацца, і нашым знешнім партнёрам, і партнёрам па дэмакратычнаму руху. І гэта твой абавязак. І памятай, чаго ты гэта робіш. Дзеля людзей, дзеля тых, хто ў турмах. І ось ты зараз устанеш, ты пойдзеш у душ, ты вып'еш каву, а яны там не могуць. А там беларусы, хто пра дэмакратычных поглядаў, скажем так, ці антываенных, там кожнага ранку могуць чакаць, што да іх прыйдуць з обшукамі, да? У іх няма там выбару ісці, не ісці на працу, адмяніць, не адмяніць. Таму вставай, ідзі і працуй. І вось так сябе праз «не магу», у якім бы ты ні была стане, не маю права балець, бо ўсё рухне, там увесь твой расклад, і устала, пайшла. І вось так вось. Бывае так, што ёсць натхненне працаваць, асабліва калі нейкія дасягненні ёсць, і бачыш, што нейкая праблема вырашылася, ці людзі памірыліся, ці яшчэ нешта добрае адбываецца. Ну, як добра, зараз усё такое скосна добрае, але ж нейкія маленькія перамогі натхняюць, а бывае такое, што ўвогуле нічога не хочацца, хочацца легчы памерці, але ж трэба працаваць. Я калі думаю пра ваша жыццё, ось мне падаецца, што гэта таксама турма, што вы самі сабе не належыце, што вы не маеце выбару насамрэч. Гэта так? Я для сябе так мяркую, што я не маю выбару, бо такі склад характару, што калі ты взяла на сябе такі абавязак, калі ты паабяцала, зрабі ўсё магчымае, каб гэта зрабіць. Не факт, што атрымаецца, ты не ўсемагутная, ты не можаш гэта зрабіць адна, табе патрэбна дапамога мільёнаў і мільёнаў, але ж тое, што ад сябе залежыць, тое, што ты можаш, рабі. Аднойчы я пачула такую фразу, яна вельмі мяне можа пакрыўдзіла з аднаго боку, а з другога неяк маё ўспрыняццё сябе так парушыла. Адна супрацоўніца, скажем так, сказала: чаго вы робіце з Ціханаўскай ахвяру, што ў яе няма выбару. У яе заўжды ёсць выбар. Яна можа стаць і выйсці з гэтага. Я так падумала, няўжо ёсць такія людзі, якія мяркуюць, што у іх ёсць выбар. Вось вы ў дэм-руху, няўжо вы можаце сказаць, што я магу стаць і выйсці. Асабліва, а ў гэтай дзяўчынкі быў таксама родны чалавек у турме, што ты можаш выйсці з гэтага. Як ты будзеш сябе адчуваць? Ты ж перш за ўсё перад сабой адказны за свае словы, за тое, што ты взяў гэтую ношу. І што выйсці, сказаць: ўсё, я стамілася, пайду. І што далей? Як ты будзеш з сабой далей жыць? Гэта не... Можа, нехта так можа. Я не думаю, што ёсць жа людзі, якія выгараюць і якім патрэбна псіхалагічная дапамога, хто можа менш устойлівы, у каго быў меншы досвед праходзіць пра нейкія цяжкасці ў жыцці. Такое ж тоже магчыма. І многія маладыя людзі, можа, не такія трывалыя, як старэйшыя, не ведаю, хаця таксама, можа, маладога пакалення яшчэ. У кожнага свой досвед, у кожнага свае ценнасці, арыентыры, выхаванне рознае таксама. Таму я б не назвала гэта, конечно, турмой. Мы ж тут, калі мы ведаем, што такое сапраўдная турма, тут так не скажаш. Але ж тое, што я сабе не належу, гэта так, і я заўжды людзям гэта кажу, што я зараз не проста я ваша, карыстайцеся, я ваш голас, я ваш інструмент, калі вы ведаеце, як карыстацца лепш, калі ласка. Дзе ваша прастора свабоды? Нейкія такія звычкі, нейкія дробязі, штосьці, што вы робіце для сябе і з-за чаго атрымліваеце задавальненне? Я зараз атрымліваю задавальненне, калі я магу проста пабыць у цішыні адна. Можна было б, канешне, сказаць, што калі я побач з дзецьмі, але гэта таксама не вельмі адпачынак насамрэч. Вось каб мяне не шапалі, для мяне самы такі
мой час, гэта калі я паклала дзетак спаць, і вось да сну. Там час, паўтары гадзіны, гадзіна-паўтары, дзе я магу паадказваць у інстаграме, напрыклад, на паведамленні, ці там нейкія відэа праглядзець, ці пачытаць навіны. Гэта ўсё роўна гэта неяк з працай звязана, але ж ты ўжо адпачываеш, ты ўжо ляжыш, побач з табой сапіць дзіцятка твае. Ну вось гэта такое крышачку шчасця. Колькі вы ўвогуле спіце? Калі у вас пачынаецца працоўны дзень, калі сканчваецца? Слухайте, ну па-рознаму. Гэта ж калі ты у паездцы, то часцей за ўсё ты павінен там устаць у 3-4 гадзіны, каб паехаць у аэрапорт. Вельмі позна вяртаешся, ну залежыць. Калі гэта працоўныя дні ў Вільні, то дзень пачынаецца ў 9, але пачынаюся я ў 7 паўсёмага, каб сабраць дзетак у школу. Потым прывесці сябе ў парадак, еду на офіс і вяртаюся, як давядзецца. Таксама дзень на дзень не прыходзіцца. Але ж стараюся, каб прыехаць, каб пакласці дзетак спаць таксама. Увогуле, я па-жаночы, па шчырасці не вельмі разумею, як вам удаецца ў гэтых паездках. Не знаю, паспаўшы 2-3 гадзіны ў самалёце, выглядаць чалавекам, размаўляць з усімі цэлы дзень. Неяк сябе мабілізуеш. Вельмі ўжо цяжка пад вечар, асабліва калі там трэба было зранку ўстаць, і часцей за ўсё я ў самалёце не сплю, бо не магу. Ну ты ведаеш, што ты гэта павінен рабіць. Ну што, да, ты не можаш, да, ты паўспіш, але мабілізуешся. Асабліва цяжка інтэрв'ю, калі ўжо ўвечары, калі ўжо дзень такі стомлены, трэба калі гэта жывы эфір, то увогуле. Але ж неяк знаходжу ў сябе астаткі сіл, і робіш. Ну а што ты зробіш? Скажаш, не магу, не можаш ты так. Юлія, нават практычна цікава. Калі вы паспяваеце рабіць мейкап? У вас самалёт 4 раніцы, прывітаю. Ну, мне дамова, што калі у мяне вельмі ранні вылет, то у мяне павінна быць гадзіна у гатэлі. Без гэтага ніяк, бо я не магу там на гадзіну раней дома прасыпацца, ў 2 прыводзіць сябе ў парадак. Не заўжды гэта атрымоўваецца. Ну, знаходзім спосабы, скажам так, хітрасці жаночыя. Пытанне ад гледачоў Тока і чытачоў нашай Нівы. Пытанне з інстаграма. Чаму ў вашай камандзе не засталося нікога са старой каманды «Краіны для жыцця», тых, хто быў з вамі ад пачатку? Яшчэ ў 2020 годзе працавалі людзі з «Краіны для жыцця», але ж людзі самі выбіраюць свой шлях. Нехта з'ехаў у іншыя краіны, нехта адышоў ад дэмакратычнай барацьбы, нехта робіць свой бізнес зараз. Напрыклад, я ведаю, што у Машы Мароз свая арганізацыя ў Варшаве. Яшчэ адно з інстаграма. Чаму Франк Вячорка ваш дарадца? Адкуль ён з'явіўся і якія ў яго паўнамоцтвы, каб раіць вам? Вас мы выбіралі, а яго не. І ў працяг сайта яшчэ пытанне, чаму вы не звольнілі Франка Вячорку? Франак далучыўся да каманды ў 2020 годзе. Ён вельмі хутка прыехаў, вельмі дасведчаны чалавек, і ён ужо са мной побач працуе 3 гады. Я вельмі задаволена яго працай, і з чаго мне яго звальняць. Карацей, вы цалкам давяраеце Абсолютно. Франаку. Пытанне, зададзенае пра супольнасць Тока ў Ютубе. Как попадают люди в офис Тихановской? Кто привел или порекомендовал взять на работу Ковалевского и Егорова? По-рознаму прыходзяць, нехта рэкамендуе, некага мы там глядзім, як хто працуе ў грамадскай супольнасці, каго да сябе забраць. Кавалевскі прыйшоў яшчэ ў самым пачатку, нават завіў жаданне працаваць з намі, нават, можа, да таго, як яго пасадзілі на некалькі сутак у Беларусі. Потым ён прыехаў. Егорава я ведаю даўно, я сустракалася насамрэч з ім яшчэ влетку 2020 года, як з экспертам, я яго не ведала. Але ж у яго там свая грамадская дзейнасць, і прыйшоў ён нашмат пазней, каб працаваць з еўраструктурамі, бо ён вельмі добра арыентуецца, але потым ён зашоў у Координационную раду. Пытанне, дасланае праз мэйл. Почему Прокопьева нет в кабинете? Почему огромная энергия этого человека никак не используется? Почему кабинет ее сторонится?
С энергией соглашусь. Прокопьев Вадим, конечно, пышет идеями и селит уверенность вокруг себя. И мы знакомы с ним с 2020 года, он часто приезжал в офис. Но тут, возможно, знаете, я не хочу никого обижать, просто энергии много, за много чего хочет реализовать, но как-то все бросает. У меня такое впечатление. Поэтому я всегда, если надо, в контакте с Вадимом, мы с ним переписываемся. Но он такой сам себе хозяин. То есть он навряд ли будет работать в структуре, следуя каким-то определенным правилам. Он человек-праздник. Еще питание. А зачем нам $5 миллионов на культуру, когда у ребят на передовой нет пикапов? Всю культуру можно сохранить только на своей земле, а не в эмиграции. На самом деле одно другому не мешает. И на самом деле то, что впервые, наверное, за всю историю помощи Евросоюза деньги выделены именно на развитие культуры, это большое достижение. Скажу я вам, никто никогда из наших партнеров, судя по тому, что было и до меня, не обозначали приоритетом возрождения национальной идентичности. Нам сейчас это удалось, это большой прогресс. Но это не значит, что надо сконцентрироваться на культуре. Конечно, нет. Мы должны развиваться во всех направлениях, и в том числе, и, возможно, даже в одной из первых очередей это помощь нашим военным, нашим волонтерам в Украине. Но я помню, что когда у нас была белорусская конференция в августе, тогда представитель полка Костуся-Калиновского открыто всем заявил, что им ничего не надо, все хватает. Но несмотря на это, мы как можем договариваемся со странами о предоставлении помощи. Были доставлены и пикапы, и мобильные госпитали. Поэтому чем можем, помогаем. И мы всегда поддерживаем те инициативы, которые объявлены о сборе средств на покупку дронов, либо бомбардирование, либо другой техники. Пытанне з тэлеграма. Шмат студэнтаў, што выехалі, не могуць працягнуць вучобу, бо патрэбны апастыль атэстату. А яго можна зрабіць толькі асабіста і ў Беларусі. Ці вядуцца перамовы, каб адмяніць апастыль для беларусаў? Насамрэч, пытанне дакументаў і уключаючы апастыль я падымаю на ўсіх сваіх палітычных сустрэчах і таксама, калі сустракаюся з універсітэтамі, з прадстаўнікамі адукацыйных структур. У кожнай навчальнай установе свае патрабаванні, і мы ўвогуле просім, каб не патрабавалі апастыль, але для іх гэта цяжка зразумець, чаму так, і ты ім і тлумачыш. Я спадзяюся, што на палітычным узроўні яны прыйдуць да гэтага рашэння, што не трэба патрабаваць з беларусаў там нейкія дакументы, гэта ж не толькі апастыля датычыцца. Але ж скажу вам, што гэта нелёгка. Нелёгка, бо калі трэба мяняць правілы, законы, то гэта заўжды займае вельмі шмат часу. З пошты. Як вам ідэя прызнаць паразу і ісці на дыялог і саступкі дзеля змяншэння палітычнага пераследу людзей? Я думаю, што вось гэтае пытанне задаў чалавек, які думае, што дзеянні рэжыму лагічныя. Што калі мы нешта зробім, то і рэжым са свайго боку зробіць тое, што мы хочам ад рэжыму, але гэта не так. Нават калі будзе такі сцэнар, аб якім гэты чалавек пытае, то не факт, што рэпрэсіі зменшацца, што вызваляць палізняволеных. Я думаю, што больш за тое, калі рэжым адчуе сваю перамогу, то яшчэ больш будзе рэпрэсіяў і больш людзей будзе ў турмах. Еще с пошты. Если вдруг сейчас выпустят Сергея Тихановского и разрешат ему выехать из РБ, но кроме него больше никого, и все остальное останется по-прежнему, продолжит ли Светлана то, что она сейчас делает? Продолжит ли дальше свою борьбу? Вы понимаете, Сергей, конечно, это мой муж, и он самый близкий человек для меня, но я сейчас не мыслю критериями Сергей и все остальные. Это все политзаключенные, люди, которых нужно освободить. И если так случится, дай Бог, что Сергей выйдет, то мы просто удвоим наши усилия. Что бы вы зараз сказали Лукашенку? Отпусти людей, не будь трусом.
Пытанне ад блогера «Дарога». Ці глядзіце вы беларускіх блогераў? Калі так, то каго? Гляджу час ад часу беларускіх блогераў, не так часта атрымоўваецца. Пра дарогу чула, бачыла. Маслоўскага гляджу, вось Кабанаў выйшаў, Ліза Ветрава. Я просто не ведаю, хто вядзе блог, толькі той, хто на Ютубе. Не, я думаю, што можна ўсіх. Інстаграм і Тік-Ток. Ой, ну так я шмат беларусаў гляджу. Ось Катя Сныціна блогерка ці не Блогерка, блогерка? конечно. Блогерка, ну то Катю гляджу. Страну краін для жыцця, конечно. З Інстаграма. Ці сочыце вы за падзеямі ў галіне высокіх тэхналогій штучнага інтэлекту? Ці прадугледжаны ў вашых праграмах увядзенне і ўдзел штучнага інтэлекту ў дзяржаўныя працэсы? Тэма далёкая ад мяне. Для мяне тут чалавек, які ўвасабляе сабой усе гэтыя перадавыя тэхналогіі, гэта Павел Лібер. І калі ёсць пытанне у гэтым накірунку, ўсё да яго. Ён і са сваёй платформай «Новая Беларусь» і дапамагае, я ведаю, шматлікім арганізацыям у некаторых рэчах. Я спадзяюся, не ведаю, шчыра кажу, што як ці тэхналогіі яны уключаны ў працу, але ж у мяне ж таксама мантра, што нашы айцішнікі лепшыя айцішнікі ў свеце, і яны ведаюць, як усе гэтыя тэхналогіі уключыць у сваю працу, і як усё гэта зрабіць, каб усё было на карысць Беларусі. Мы мэтава апыталі людзей унутры краіны і спыталі іх, што б яны хацелі ад вас даведацца, што б яны хацелі ад вас пачуць. І галоўнае пытанне ад іх гэта калі адбудуцца перамены. І удакладняючы, цытата, на што спадзявацца, на які арыенцір глядзець. Апошні козыр быў план перамога, пасля перамога Украіны. А цяпер і гэтага няма. Ну, на пытанне «калі» не адкажу. Не прыйдзе чараўнік і ўсё не зменіць у Беларусі. Яшчэ раз падкрэслю, што кожны чалавек павінен взяць на сябе адказнасць. Тую толіку адказнасці, на якую ён мае магчымасць. І калі казаць, што ўсё прапала, ўсё, план перамога прапаў, перамога Украіны прапала, ну я такімі крытэрыямі не мыслю, і мы не павінны думаць, што вось Украіна пераможа, і ўсё адразу будзе добра. Ці план перамога будзе запушчаны, ўсё адразу будзе добра. Я тут пасашу, як гэта будзе адбывацца, і буду жыць потым у нармальнай дэмакратычнай краіне. Так не будзе. Той, хто задаў гэта пытанне, і той, у каго такія мыслі ёсць, кожны павінен быць уключаны ў нашы супольныя дзеянні па дэмантаванню гэтага рэжыму. Мяне хвалюе спыненне пастаўкі зброі ЗША ў краіне. Што вы думаеце пра гэта? Я на кожнай сустрэчы кажу, што перамога Украіны – гэта перамога ўсяго дэмакратычнага свету. І каб Украіне зараз давалі ўсё тое, што патрэбна ёй для перамогі. Бо замарозка гэтай вайны ці немагчымасць Украіны перамагчы адсоўвае і перамену ў нашай краіне таксама. Хвалюе непрадуманая палітыка суседзяў, якая падштурхоўвае Беларусь да Расіі. Найперш праз візавыя і памежныя абмежаванні, а таксама часта непрадуманыя, чыста для вонкавага эфекту, санкцыі, якія б'юць па бізнесу, не звязанаму з рэжымам. Што робіць офіс Ціханаўскай для таго, каб патлумачыць заходнім суседзям, што закрыццё памежных пераходаў, транспартнае абмежаванне, адсутнасць чыгуначных зносінаў і наўмысна запаволеныя працэдуры кантролю на мяжы б'юць зусім не па рэжыме, а па еўрапейскай прывязцы беларусаў? Ну, Лукашэнку да Расіі падштурхоўвае не Запад, а сам Лукашэнка, яго дзеянні, гэта першае. Па-другое, мы заўжды кажам, што трэба адрозніваць рэжым Лукашэнкі ад беларусаў, каб павысіць мабільнасць беларусаў, каб не абмяжоўваць выдачу візаў беларусам, каб беларусы маглі мець магчымасць вандраваць. Але ж для рэжыму павінны быць усялякія абмежаванні. Гэта і санкцыі, якіх недастаткова. Мы просім, каб санкцыі былі вельмі такія пільныя, каб яны тычыліся толькі рэжымных інстытутаў і рэжымных прадпрыемств, а не сумленныя бізнесы. Тое, што зараз чыгунка не працуе так паміж Літвой і Польшай, то гэта таксама з-за дзеянняў Лукашэнкі. Ты не можаш прасіць зняць санкцыі
бо рэжым не пакараны за свае дзеянні. Таму я разумею, што шмат выпрабаванняў у сувязі з дзеяннямі рэжыму Лукашэнкі на звычайных беларусах, і я гэта разумею, але ж пакуль мы павінны разумець, пакуль Лукашенко будзе пры ўладзе, ён будзе ствараць усё новыя праблемы для суседзяў і для беларусаў, пасля якіх будуць накладацца санкцыі. Мы атрымалі шэраг пытанняў па тым, ці ёсць у дэмсілаў план па рэфармаванне пенсійнай сістэмы, сістэмы аховы здароўя, а таксама адраджэнне эканомікі ў выпадку раптоўнай смерці Лукашэнкі. Гэта пытанне, канешне, лепш задаваць экспертаў, якіх шмат у беларускай прасторы. Напрыклад, я ведаю, што сярод эканамістаў, і гэта дакладвае мне мой дарадца па эканамічных пытаннях, ёсць кансэнсус, бачанне, як адраджаць эканоміку у Беларусі. Таксама ёсць драфт адукацыйных рэформаў, медыкі нашы распрацоўваюць рэформы, ведаем, што працуюць над канстытуцыяй, то бок праца ідзе, ёсць цэлыя арганізацыі, якія працуюць над рэформамі ў Беларусі. Я не магу самастойна гэта ўсё адсочваць, бо я не эксперт, і хай працуюць людзі, якія дасведчаныя ў гэтых накірунках, але ж асноўныя рысы будучых рэформаў таксама адлюстраваныя ў стратэгіі новай Беларусі. Яна зараз у публічнай прасторы для меркавання. Калі ласка, чытайце, далучайцеся, выносьце свае прапановы. Калі вы сыдзеце з палітычнай арэны і чаму не сыходзіце? У мяне муж у турме, у мяне 1000 людзей за кратамі, сотні тысяч выехалі, хочуць вярнуцца дамоў. І як я магу сысці, пакуль я не выканала абяцанне, якое давала беларусам. Але яшчэ раз падкрэсліваю, адна я яго выканаць не магу. І Ціханаўская моцная настолькі, насколькі моцныя ўсе беларусы. І няма у Ціханаўскай той улады, пра якую вы кажаце, у Ціханаўскай ёсць абавязкі, і я з радасцю сваімі абавязкамі падзялюся. Ці можна было штосьці зрабіць іначай? Ой, столькі ўжо перагаворана на гэтую тэму, пачынаючы з 2020 году. Я памятаю, што людзі казалі, што вось нам патрэбна толькі 100 000, каб звернуць эту ўладу. Нам патрэбна выйсці і не заходзіць з вуліц. Нам патрэбна там ісці да турмаў, вызваляць палізняволеных там голымі рукамі. Шмат чаго не зрабілі, што магло быць зроблена, як бы во што гэта вылілася, ніхто не ведае, не ведаеш, пакуль не паспрабуеш. І тут спекуляваць можна, многа-многа гадзін, але ж няма умоўнага скланення ў мове. Сябры, калі вам падабаецца гэтае відэа, калі ласка, пастаўце нам лайк. Так больш беларусаў змогуць пабачыць нашыя гутаркі ток. Таксама дадам, што цяпер у нас з'явілася функцыя «Супер дзякуй». Гэта значыць, што кожны з вас зможа падтрымаць нас рублём проста пад гэтым відэа ток, адшукаўшы кнопку «Супер дзякуй». Дзякуй, што вы з намі. Зараз выглядае, што канфлікт ва ўкраіне зайшоў у тупік. У пэўным сэнсе замарожаны, невядома, калі вайна скончыцца, ніхто не можа прадказаць. Як вы думаеце, што гэта азначае для беларускай сітуацыі, што гэта мяняе ў Беларусі? Мы разумеем, што лёс Украіны і Беларусі, яны ўзаемазвязаны. І калі канфлікт замарозіцца, то гэта не добра для Беларусі, бо гэта можа там крок за крокам узмацніць Лукашенка, напрыклад, так, яго пазіцыі. Калі будуць перамовы на невыгадных для Украіны умовах, напрыклад, тут Лукашенко таксама можа выйграць з этой сітуацыі. Таму наша задача, як беларусаў, на любых узроўнях, палітычным, грамадскім, зрабіць усё магчыма, каб Украіне дапамагчы. Бо і я кажу на кожнай сустрэчы, дайце Украіне ўсё, што ёй патрэбна. Бо яны змагаюцца не толькі за свой кавалак зямлі, за свае тэрыторыі, яны змагаюцца за нас усіх, за нашы каштоўнасці, і за Еўропу, і за Беларусь.
І таму мы свой унёсак павінны ўнесці ў гэтую барацьбу. Вы некалькі разоў бачыліся з Уладзімірам Зеленскім. У вас адбылася нейкая хімія? Як гэта было? Я думаю, што так. Я думаю, што мы сустракаліся ў нефармальным асяроддзі і перакінуліся такімі жартамі, паглядзелі адзін аднаму ў вочы. Я не ведаю, якія там малюнкі яму пра мяне малююць. Мы ж разумеем, што могуць быць і праціўнікі Ціханаўскай ва ўкраіне. Але добры знак, што нашыя стасункі з украінскай стараной наладжваюцца. Гэта пачалося з грамадскіх ініцыятываў. Былі нейкія беларуска-украінскія івенты, і нам удалося расказаць, адкрыць занава Беларусь для украінцаў пасля пачатку вайны, што Беларусь не раўно рэжым, і што беларусы не расейцы. І змяніліся адносіны украінцаў як нацыі да нас. Гэта было вельмі важна, каб мы як нацыі не пасварыліся. Тое, што там не адбывалася палітычных сустрэч з прэзідэнтам ці там на іншым узроўні, не мела такога значэння, як стасункі паміж нацыямі. Это так было важна. І я заўжды казала, што мы будзем падтрымліваць Украіну незалежна ад наяўнасці альбо адсутнасці гэтых палітычных сустрэчаў. Але ўжо зараз мы бачым, што і мае намеснікі, мае дарадцы сустракаюцца з дарадцамі Зеленскага. То бок супраца наладжваецца. І я думаю, што калі надыдзе час, калі гэта будзе патрэбна украінскаму боку, то мы сустрэнемся. Калі не, я не пушу, гэта ўвогуле, ведаеце, сустрэча дзеля фотачкі, гэта не прыярытэт. Калі будзе бачна на тым баку зразумець, што нам ёсць што абмеркаваць, мы заўжды гатовыя. Мы дзякуем іх за падтрымку нашых добраахвотнікаў, за тое, што ёсць такая павага да іх. Зеленскі не раз добра адгукаўся пра нашых добраахвотнікаў ва ўкраіне. Што вы думаеце пра заяву аналітыка Арцёма Шрайбмана пра тое, што з яго пункту гледжання выглядае, што Украіна і Лукашенка дасягнулі нейкай дамоўленасці, дзе гэтай карткай быў полк Каліноўскага з боку Украіны, то бок адносна палка Каліноўскага. Напрыклад, што полк Каліноўскага там не будзе падыходзіць да мяжы з Беларусю, а ўзамен Лукашенка там штосьці можа ім гарантаваць, напрыклад. Ведаеце, я не ведаю, на чым абгрунтоўваецца такая аналітыка. Можа, гаспадар Шрайбман ведае больш, чым ведаю я, але ж дамаўляцца з Лукашэнкам з аднаго боку і удзельнічаць у канферэнцыі палка Каліноўскага з другога боку, гэта выглядала б недарэчна. Я памятаю, што асабліва ў пачатку вайны казалі, што ёсць нейкія перамовы паміж украінскім бокам і Лукашэнкам. Мы ніколі не будзем ведаць усёй правды. Я проста спадзяюся, што украінскае кіраўніцтва разумее, хто такі Лукашенка, што нельга давяраць гэтаму чалавеку, што ён здрадзіў не толькі беларусам, але і ўкраіне, і што на маральным узроўні нават проста дамаўляцца з такім чалавекам немагчыма. І гэта такі ўжо абсалютна ненадзейны партнёр, які там за дзень да вайны казаў, што ніколі ніводная ракета не ўпадзе, а потым пасыпаўся град з гэтых ракетаў. Але ж такое дараваць немагчыма. Таму, паглядзім, гісторыя пакажа. У жніўні вы прызначылі кіраўніком місіі дэмакратычнай Беларусі ў Кіеве Геннадзя Манько. Як вы можаце ацаніць гэты першы перыяд, этап яго працы? Манько чалавек таксама ваенны, і ён не быў ярка выражаным дыпламатам, вышкаленым, але ж таму усяму можна навучыцца, і я добры таму прыклад. Для мяне гаспадар Манько перш за ўсё быў як мост паміж ваеннымі структурамі, паміж каліноўцамі і мной, і офісам. Бо я не ўмею размаўляць з ваеннымі, у нас абсалютна розныя языкі. Я
ведаеце, што я выступаю за абсалютна мірныя перамены ў Беларусі. Там вайна, яна вельмі ўплывае на ўспрыняцце сітуацыі, і я ведаю, якія настроі ў палка Каліноўскага. І каб знайсці гэтую агульную мову, Манько да яго прызначэння выконваў гэтую працу. Але ж потым, пасля прызначэння, канешне, мы пачалі ўводзіць Манько ў дыпламатычныя кругі, каб ён прысутнічаў на сустрэчах і з пасламі ва ўкраіне, і больш камунікаваў з палітычным блокам ва ўкраіне. Крок за крокам. Я не магу там, ведаеце, ўжо нейкіх вынікаў вам прад'явіць, бо гэта ўсё праца. Сустрэча – гэта таксама вынік. Там ён сустракаецца з тым, тым і тым. Але ж якія былі дамоўленасці, вельмі важна на той сустрэчы, што прагаварылі. Бывае так, што пасля сустрэчы няма ніякіх нават дамоўленасцей. Бывае сустрэча, каб прагаварыць пазіцыі. Там у таго боку такая пазіцыя, у нас такая пазіцыя, але гэта пачатак дальнейшай супрацы. Быў гаспадар Манько прадстаўніком кабінета на канферэнцыі палка Каліноўскага. Мне вельмі шкада, што не могуць насці агульнай мовы мой прадстаўнік у кабінеце Сахашчык з палком Касця Каліноўскага. Але мне патрэбна разумець, што адбываецца ў палку, і супрацоўнічаць з імі, канешне. Таму Манько тут такую ролю іграе. Вы толькі што згадалі Валерія Сахашчыка. Як вы ацэньваеце яго вынікі працы ў кабінеце? Ён ваенны чалавек, які ўмее размаўляць зноў жа з ваеннымі, але з ваеннымі ўнутры Беларусі, для якіх гаспадар Сахашчык вялікі аўтарытэт. І я, напрыклад, больш упэўнена, што ваенныя нават у нейкіх момантах мяне не ўспрымаюць, бо як суразмоўцу, але ж Валерыя Сахашчыка будуць. Таксама ён шмат працуе ва ўкраіне, у яго там рота. Зараз гаспадар Сахашчык ездзіць па дыяспарам, каб пагаварыць з людзьмі. Гэта таксама вельмі важная праца. Ён вельмі прынцыповы, ён вышкалены такі. Мы б хацелі там вялікіх вынікаў бачыць ад Валерыя Сахашчыка, што ён армію створыць. У нас такія ўмовы, што немагчыма такое зрабіць. Ці ёсць у вас ужо кандыдатуры на замену Александра Азарова ў кабінеце? Ён быў прадстаўніком па правапарадку. На жаль, не. І ведаеце, калі яго не ўхваліла Коордынацыйная рада, я была упэўненая, што вы ўзялі на сябе адказнасць не ўхваліць чалавека, тады на вас ляжыць адказнасць, каб хаця б прапанаваць іншую кандыдатуру. За гэты час нікога не было прапанавана. Я так думаю, што гэта нават у іх не абмяркоўвалася, я не ўпэўненая, але я так думаю. Вельмі лёгка разбурыць, але цяжка пабудаваць. Калі ёсць, я звяртаюся, калі ёсць прапановы на месца прадстаўніка, калі ласка, прысылайце, бо ніякіх прапаноў я да гэтага часу не чула. І скажу тут, не ведаю, будзе пытанне яшчэ ці не, пра тое, што мне вельмі шкада, што адбыўся раскол у байполе, на байпол-белпол, і вельмі вялікая роля адказнасці за гэты раскол ляжыць на кіраўніку байпола. Але ж я спадзяюся, што абедзве структуры працягнуць працаваць у гэтым накірунку. Адні па плану перамога, іншыя па расследаваннях. І увогуле, на жаль, вельмі шкада, калі людзі разыходзяцца, бо гэта ўплывае не толькі на адну структуру, на адну арганізацыю, гэта ўвогуле ўплывае на настроі, на то, як успрымаецца дэмакратычны рух. І я б хацела, каб нават калі людзі разыходзяцца, такое бывае ў жыцці, каб мэта іх працы не было помста, асабістая помста, а каб яны працягвалі проста працаваць у сваіх накірунках.
Мы калі збіралі пытанні да вас, нам прыйшло адно з пытанняў, хтосьці запытаўся, ці можа быць талерчык альтэрнатывай Азарова ў кабінеце? Ці разглядалі вы яго, ці рабілі нейкую прапанову яму? Прапановы не рабілі, я вельмі паважаю спадара Талерчыка, ён вельмі мне сімпатычны і я думаю, што ён вельмі важны у дэмакратычным руху, але не на пасадзе прадстаўніка. Ён працуе з Белполам, наколькі я ведаю, і там можа прынесці нашмат больш карысці. Што вы адкрылі новага для сябе пра Паўла Латушку, з якім вельмі шчыльна працуеце ўжо апошнія 1,5 года? Агулам больш, напэўна, но у кабінеце, прынамсі, ўжо плячо да пляча. Ну, ведаеце, чтобы адкрыць нешта новае, трэба ведаць старое. Я Павла Павловича не ведала да 20-го года, канешне, і ён увогуле для мяне новы чалавек, але Павел Павлович вельмі працавіты, каб кожнаму беларусу такую працаздольнасць. Ён вельмі прынцыповы, ён ведае, што ён хоча. І ён стварыў каманду НАУ, вельмі моцную каманду. І вось тыя крокі па прыцягненню рэжыму да адказнасці за вываз украінскіх дзяцей, гэта вельмі моцны кейс. І мы ўжо, пачынаючы з 20-го году, мы спрабуем прыцягнуць рэжым да адказнасці па розных справах, і па катаваннях, і па міграцыйным крызісе, і па пасадкі самалёта. Але я думаю, што кейс з вывазам дзяцей вялікая магчымасць, каб адкрыць спецыяльнае расследаванне па Лукашэнку, яго памагатым, і таму вялікая праца зроблена Павлом Павловичам. Таму ён вельмі ўзмацняе кабінет, і ён гэта ведае, ён ведае сваю ролю. Сапраўдны палітык. Ён ведае і нейкія номенклатурныя рэчы, якіх я не ведаю, там пастановы, вось гэта всю ту дакументацыю. Для мяне гэта вельмі цяжкае пытанне, але ж ён ведае, як што працуе. Што вы думаеце пра план Вадзіма Пракоп'ева, які заключаецца ў аб'яднанні дыяспары і стварэнні з яе нейкай такой палітычнай сілы рэальнай? Я так разумею, яго амбіцыя аб'яднаць там ледзь не 500 000 чалавек. Ну і ўжо з гэтай палітычнай сілай, значыць, спрабаваць змяніць штосьці ўнутры Беларусі ў тым ліку. Слухайце, ну таксама тут такі спорны момант, бо калі мы кажам, трэба аб'ядноўваць, выглядае, што яны не аб'яднаныя. Людзі аб'ядноўваюцца, дыяспары аб'ядноўваюцца, калі ў нас ёсць супольныя дзеянні. Заўжды, калі кажаш, што вось трэба зрабіць гэта і гэта, заўжды прыходзяць і аб'ядноўваюцца і робяць. Я разумею пасыл Вадзіма, каб зрабіць нейкую вось агульную структуру. Можа, это добрае пачынанне. Я не ўпэўнена, што так будзе працаваць, бо кожная дыяспара – гэта асобная адзінка. Нават у дыяспарах ёсць падзелы паміж дыяспарамі, розныя арганізацыі і спрабуюць працаваць разам. Не заўжды атрымоўваецца, і гэта нармальна. Нам не трэба там сядзець у адной комнаце, каб все бачылі, што мы аб'яднаныя. Галоўнае, што вы робіце справу ў адным накірунку. Што тут магу сказаць? Ідэя добрая. Хай у Вадзіма Пракоп'ева атрымаецца. Але трэба дзеянне. Але трэба дзеянне, так. Таксама ён згадваў 4 акны магчымасцяў, якія ён бачыць як палітык. Гэта выбары 25-го года, гэта перамовы паміж Расіяй і Украінай, калі яны адбудуцца, гэта смерць Лукашэнкі раптоўная ці змена ўлады ў Крамлі. Вось ці бачыце вы гэтыя вокны, ці згодныя вы з тым, што гэтыя вокны як магчымасці можна ўспрымаць, і калі так, то якое з іх найбольш рэалістычнае акно? Усе гэтыя вокны магчымасці, што называе Вадзім, і таксама некалькі іншых ёсць у стратэгіі дэмакратычнага руху, дэмакратычных сіл. Яны былі ўжо прапісаныя даўно, тут нічога новага. І задача, каб не бачыць гэта вокны магчымасці, а быць да іх падрыхтаванымі. Але ж нельга падрыхтавацца да ўсіх. Ён выдзеліў 4, можа да 4, і можна прапісаць крокі, але ж мы не можам быць упэўнены, што ўсё пойдзе па гэтым плане. І таму, конечно, згодная, які найбольш
рэалістычны, тут таксама цяжка сказаць. Мы, канешне, павінны ўкладвацца, каб аслабіць рэжым, каб калі любое з гэтых акноў адчынілася, каб рэжым быў максімальна слабы ў гэты момант. Перамога ўкраіны ці змена ўлады ў Расіі. Я насамрэч думаю, што перамены ў Беларусі адбудуцца шмат раней, чым перамены ў Расіі. Бо беларускае грамадства больш кансалідаванае, у іх больш агульная пазіцыя па Беларусі. Беларусы больш аб'яднаныя, канешне, і таму мы не можам прадугледзець, што як будзе адбывацца. Але трымацца разам, супрацоўнічаць, быць у кантакце, у пастаянным кантакце з беларусамі ўнутры краіны. Я ні ў коім разе не хочу, каб нас падзялялі, хто іх унутры, хто з'ехаў. Канешне, тых, хто з'ехаў, можа рабіць больш і павінны рабіць больш. Мы павінны рабіць працу і за сябе, і за тых, хто ў краіне. Але мы павінны памятаць, што вельмі шмат робіцца ўнутры, што нельга расказваць, што вельмі шмат суполак, людзі сустракаюцца, людзі бачаць адзін аднаго вельмі выдатна здалёк. І таму вось гэта камунікацыя пастаянна павінна быць. І да, рыхтавацца да любога акна магчымасцяў. Старшыня КДБ Іван Церцель заявіў пра тое, што проста зараз ідуць спробы перацягнуць на ваш бок высокапастаўленых чыноўнікаў у Беларусі ці людзей там з колаў улады. Гэта правда? Ну, канешне, спробы перацягнуць і чыноўнікаў, і дыпламатаў, і ваенных, і дактароў, і настаўнікаў усіх. Я ўпэўнена, што большасць беларусаў ужо на нашым баку, але ж мы павінны разумець, што ёсць тыя, хто у гэтай сістэме, скажам так. І ў сістэме ёсць людзі, бальшыня таксама, якія хочуць пераменаў. Яны разумеюць, якім яны становішча, што рэжым можа трымаць людзей каля сябе гвалтам ці шантажом, ці грашыма некага. Але ж людзі не хочуць быць рабамі. Яны разумеюць, што гэта рабскае становішча. І дапамагаюць, вельмі карыснай інфармацыі адсылаюць. І, канешне, рэжым хоча гэтых людзей таксама знайсці. Не давяраюць адзін аднаму. Там таксама цяжка працаваць. А наколькі паспяховыя гэтыя спробы? Ці сапраўды працягваюць пераходзіць на ваш бок? Слухайте, ну, калі мы кажам перацягнуць на наш бок, это абсолютна не павінна значыць, што чалавек адкрыта аб гэтым скажа. Але тое, што пастаянна ідуць патокі інфармацыі пра тое, што адбываецца і ў адміністрацыі, і ў ваенных структурах, гэта ёсць. І, ну што ты скажаш, вось гэты чалавек наш на нашым баку. Не, ён сваімі дзеяннямі паказвае, што ён на нашым баку. У Беларусі зараз забаронена практычна ўсё. То бок там партыі псеўда, грамадскія арганізацыі псеўда, і ввогуле вельмі шмат усіх гэтых так псеўдаструктур, псеўдасвабоды. Як вы думаеце, вось на гэтай глебе дзе могуць вырасці перамены, з чаго яны могуць вырасці? Вы знаеце, перамены ўжо закладзеныя. Я шчыра дзякую ўсім тым людзям, якія да 2020 году, да гэтага падняцця нацыі, яны захоўвалі гэтыя расткі пераменаў. Тым, хто сядзіць, тым, хто выходзіў у 5, 6, 10, 11 годах. Пакуль мы ўсе спалі, пакуль мы ўсе думалі, што гэта не наша справа, яны гэтыя расткі аберагалі. Это такая вось... Зараз я вось на гэтым месцы, я думаю, як шмат сіл патрэбна было, калі не бальшыня з табой, як мы гэта адчулі ў 2020 годзе, а некая невялікая частка, а ты ўсё роўна верыш, усё роўна ідзеш. І вось гэтае насенне, якое яны аберагалі ўсе гэтыя гады, пасадзілі, мы ў 2020 годзе бальшыня узмацнілі, і яно зараз расце. Закаталі ў асфальт, прабіваемся. І што зараз патрэбна рабіць, гэта даводзіць да беларусаў, якіх ёсць магчымасць спыніцца, каб яны не спыняліся. І я не кажу нават пра дзеянне, бо цяжка нешта рабіць, калі гвалт, калі страх, але ж думаць пра гэта. Гэта ўжо
вялікі крок. Бо я памятаю, калі гэта табе не патрэбна, калі гэта нават няма ў твоей галаве, то што з гэтага можа вырасці? І наколькі людзі выраслі 20-го году па гэты час, не закапаць гэтае насенне ў сябе перш за ўсё. І таму трэба працаваць праз вялікая роля медыа, конечно, трэба працаваць праз медыа, трэба працаваць з моладдзю. Школы вялікую ролю адыгрываюць. Я спадзяюся, што ёсць, я ведаю, што ёсць настаўнікі, якія не так ярка, але ж ўсё роўна даносяць праўду да сваіх маленькіх слухачоў. Толькі так, у голову не ваб'еш, і калі чалавек кожны дзень там падумае пра палітвязня, ці нават возьме іншы тэлефон, каб пачытаць навіны, гэта ўжо крок. Ён такі звонку, што ты там пачытаць навіны, але ведаючы кантэкст, што за гэта гады турмы, можа быць, то гэта вялікі гераізм. У год нацыянальнага адзінства у Беларусі пачаліся рэпрэсіі. У год гістарычнай памяці сталі могілкі руйнаваць зямлёй. У год стварэння і міру працягвалася вайна, а ствараліся хіба новыя вайсковыя структуры. Як вы думаеце, чаго чакаць ад рэжыму ў год якасці, якім яны назвалі 24-й год? Вось так зараз все пералічылі, я такое адчуванне, што рэжым спрабуе словамі забіць тыя напрамкі, тую прастору, якой няма. То бок мы ўжо з гэтага павінны зразумець, што аб ніякай якасці ні ў чым у наступным годзе не будзе ісці размова увогуле. Ні пра якасць жыцця, ні пра якасць, не ведаю, вырабаў, ні пра якасць ежы. То бок якасць чаго? Беларускіх кампутараў, гарызонт, ці што яны там прыдумалі? Якасць чаго? Як вы думаеце, чаму Лукашенка працягвае рэпрэсаваць, у тым ліку праваслаўных, каталіцкіх святароў, ліквідоўвае цэлыя пратэстанцкія цэрквы? Навошта гэта ўсё? Таму што рэжым баіцца любога аб'яднання. Там, дзе ў людзей ёсць магчымасць размаўляць, дзяліцца думкамі, бо царква гэта таксама свайго рода суполка. І ім лягчэй ўсё гэта зруйнаваць, чым адсочваць, ці не будзе бацюшка нешта варожае казаць у сваёй малітве, ці не будуць там у царквах шаптацца пра апошнія навіны. Лепей зруйнаваць, каб нічога не было вынішчыць пустыня. Як вы думаеце, Лукашенка баіцца вас? Я не думаю, што баіцца мяне як асабіста мяне, але ж ён баіцца той сілы беларусаў, якія аб'ядноўваюцца вакруг мэты. Ён баіцца усяго, што мае свой характар. Баіцца крэатыву, баіцца, што вельмі шмат самых выдатных людзей збіраюцца разам, каб падумаць, што яшчэ можна зрабіць, каб узмацніць дэмакратычны рух і аслабіць гэты рэжым. У яго няма такога рэсурсу, як лепшыя людзі Беларусі. У яго гэтага няма. У яго людзі вакол яго, якія баяцца за свае жыцці, якія баяцца, таму што яны ў сістэме, якія разумеюць, што за нелаяльнасць, што ім будзе, і лепш, нават калі ты ідзеш насуперак свайму сумленню, лепш быць у гэтай сістэме, бо страшна, бо ім таксама страшна. Баіцца сваіх, баіцца нас, баіцца ўсяго. Як вы думаеце, а чаму ён вас адпусціў? Ён недаацаніў ролю саміх беларусаў. Ён думае, што выцесніць Ціханаўскую ўсё сціхне, стухне. Ён не падумаў, што людзі не вакол Ціханаўскай аб'ядналіся, як вакол чалавека, так? Але вакол ідэі. Да яго гэта не дайшло, што выцесні Ціханаўскую, выцесні яшчэ там 500 000 чалавек, што гэта не стухне. Можа, была, я думаю, ён меў рацыю, калі думаў, што Ціханаўская нічога не зможа зрабіць, выгнанні,
без досведу, без каманды. Ён не думаў, што прыедуць дасведчаныя людзі і будуць са мной у камандзе. І што я знайду і сілы, і буду вучыцца, да, так, каб працягваць. Не думаў, што жанчына можа нешта зрабіць. Як вы думаеце, а чаму Лукашенко ваюе з жанчынамі? Хоць адмаўляе гэта вельмі гучна і часта, але тым не менш мы бачым, што ён ваюе. Бо жанчыны гэта моц, гэта сіла, якая паказала, праявіла сябе у 2020 годзе, якая набыла голас, і ён бачыць, што жанчыны больш трывалыя час ад часу, чым нават мужчыны. Таму вы памятаеце, як у 2020 годзе першае, калі нашы жанчыны ў белым выйшлі, тады амапаўцы не ведалі, што рабіць, такія былі ў разгубленасці. І мы ж таксама недаацанілі крыважаднасць гэтага рэжыму. Ну што ты будзеш рабіць супраць безаружных жанчын з кветачкамі? Але ж гэта чырвоная лінія перакрочана, што можна гвалтаваць і жанчын, збіваць, і турмы саджаць, і помню Ніну Багінскую, як яны яе там таксама катавалі. Катавалі, каб на наступны дзень пабачыць зноў гэту моцную жанчыну з новым флагам. І гэта іх уводзіла ў ступар, але ж як вочы крывёй наліваліся, як чырвоная гануча. Вось яны прям як мы тут катуем, а вы выходзіце, катуем, выходзіце. Таму ён паказаў, што ў яго няма межаў. Ці ведаеце вы штосьці пра Марыю Калеснікаву, пра стан яе? На жаль, Маша адна з сярод тых, каго трымаюць інкамунікада у поўнай изаляцыі, і што я ведаю, то ёсць і ў пабліку, што яна знікла пасля аперацыі і сустракалася нядаўна з сястрой, нічога новага не расказала, таму не ведаю. Канечне, гэта вялікі груз, цяжар на плечах родных, але ж перш за ўсё гэты рэжым робіць, каб зламаць і Машу, Сергея, Міколу, каб яны там адчулі сябе непатрэбнымі. Бачыце, лістоў да вас не прыходзіць, бачыце, аб вас ніхто не піша, бачыце, адвакаты пра вас забыліся. А там, я так разумею, вельмі лёгка паверыць у тое, што табе кажуць. Але ж нашы хлопцы, нашы дзяўчаты моцныя духам, яны, я ўпэўненая, што яны ведаюць, што мы працягваем, што ніхто не забыўся, да, не атрымоўваецца, але ж працягваем ціск. І спрабуем праз кантакты, праз арганізацыі вызваліць хоць кагосьці, але мы павінны разумець, што пакуль праблема палітзняволеных не стала праблемай для Лукашэнкі, ён не будзе нікога звальняць. І таму, да, мы пачалі з Машы, што я спадзяюся, што Маша ведае, што можа ёй ёсць магчымасць перадаваць праз іншых. Я не ведаю, што людзі не змірыліся. Трэцяй у вашым трыумвіраце была Вераніка Цапкала. У якіх вы зараз ёй стасунках? Ці віншуеце вы адна з Новым годам? Мы з ёй не камунікуем, але я спадзяюся, што ёй ўсё добра. Мы таксама сабралі рэакцыі вашых праціўнікаў, прыхільнікаў Лукашэнкі. Мы перафармулявалі тое, што яны пішуць у пытанні, і зараз я хачу іх вам задаць. Самае частае выказванне такое. Калі б Лукашенко падаў у адстаўку ў 20-м, то ў Беларусі была б цяпер вайна, як ва ўкраіне, бо Расія гэтага не сцярпела б. Як вы думаеце? А можа, не было б вайны ўвогуле, ні ў Беларусі, ні ва ўкраіне, бо калі б Беларусь стала вельмі хутка дэмакратычна развівацца, то не было б у Пуціна магчымасці карыстацца беларускай зямлёй. Таму не бачу тут сувязі з тым, што калі б Лукашенко зышоў, то не было б
то была б вайна ў Беларусі. Не, гэта не так. Увогуле ў краіне магло і не быць. Іншае выказванне. Ціханаўская хоча рэвалюцыі, а рэвалюцыя – гэта кроў. Не ведаю, што за чалавек гэта пытанне задаваў. Можа, хто толькі прачнуўся учора, бо рэвалюцыя была, рэвалюцыя працягваецца, і рэвалюцыя наша безгвалтоўная. Ні каплі крыві з боку беларусаў, я маю на ўвазе з нашага боку, не было праліта. Стралялі па беларусах з боку рэжыма, катавалі беларусаў у турмах. Наше паўстанне, яно было абсалютна мірным. Ціханаўская выступае супраць Расіі, а дзе ж тады браць рэсурсы? Палітыка Лукашэнкі амаль за 3 дзесяцігоддзі прывяла да таго, што насамрэч Беларусь вельмі залежная ад Расіі. Але ёсць магчымасць у сучасным свеце атрымліваць энергію і без нафты, без газу. Будзе цяжка, гэта нелёгка, але ж калі мы хочам быць абсалютна незалежнай ад Расіі краінай, то трэба гэта вытрываць. Ёсць людзі, якім не трэба ніякіх перамен. Ім і так усё добра. Што вы ім скажаце? Ну, ёсць і такія, ну а што ім казаць? Калі яны самі нічога не зразумелі, то, ну, можа, трэба спрабаваць з такімі людзьмі размаўляць, казаць, як перамены могуць паўплываць на вашае жыццё. Але калі ім добра, вон на прыпечку лежачы таксама добра. Некаторыя таксама баяцца, што эканоміка будзе разадраная еўразвязам, калі дэмакраты прыйдуць да ўлады. Ёсць чаго баяцца? А мы бачылі хаця б адзін прыклад краіны, якая далучылася да еўразвязу, і эканоміка была разарваная. Я не. Што вы можаце сказаць людзям, якім не важная дэмакратыя? Я думаю, што не важная дэмакратыя людзям, якія не ведаюць, што гэта такое. Я, прыклад, для мяне абсалютна не важна была дэмакратыя яшчэ 3-4 гады таму, бо ты не задумваешся аб тым, як гэта працуе, што гэта такое. А дэмакратыя – гэта калі ты ведаеш, што ў цябе ёсць права патрабаваць, а не хадзіць там грукацца к чыноўнікам і прасіць аб нейкай паслугі. У цябе дрэнная дарога, у цябе ёсць права пайці патрабаваць добрай дарогі. У цябе дрэнная медыцына, ёсць права паскардзіцца, ведаючы, што да цябе не прыйдуць і не забяруць цябе ў турму, таму што ты супраць гэтай улады ці супраць нейкага міністэрства. Дэмакратыя – гэта права, гэта інвестыцыі, і можа, калі замяніць слова дэмакратыя, гэта раўно дабрабыт, то можа больш людзей захоча, каб прыйшла дэмакратыя ў Беларусь. Часта можна сустрэць каментары, кшталту вы тут у замежжы жывяце, у масле купаецеся, гора не ведаеце, а людзі там унутры капейкі атрымліваюць. Ёсць чаму зайздросціць? Я так думаю, што прапаганда вельмі шмат рэсурсаў, часу траціць на тое, каб паказаць з аднаго боку, як беларусы, якія з'ехалі, добра жывуць, забыліся пра Беларусь і беларусаў. З другого боку, яны кажуць, што тут у Еўропе все з голаду паміраюць, но это не важна. Вельмі цяжка жыць не на радзіме. Вельмі цяжка, асабліва, калі вось ты патрыёт, калі табе хочацца жыць на радзіме. Ёсць эканамічныя мігранты, ёсць мігранты, якія выехалі адмыслова, але ж не думаю, што тут шмат беларусаў катаюцца як сыр у масле. І давайте успомнім тых высокакласных спецыялістаў з Беларусі, якія зараз вымушаны там на таксоўках працаваць ці у магазинах, якія былі з вузкай спецыялізацыяй у Беларусі. А вы персанальна, калі гэта да вас прэтэнзія? Ведаеце, я аднойчы чула такое меркаванне, што Ціханаўская, яна набыла шмат больш, чым згубіла. Нешта мяне так гэта фраза ўразіла, і я так пачала сама сабе думаць, што ж я такое набыла пасля таго, як выехала. Добрых людзей набыла. Вось людзей набыла. Я згубіла мужа, які, спадзяюся, жывы, ўсё з ім добра. Я згубіла маёмасць, я згубіла магчымасць жыць у роднай краіне. А што набыла, не ведаю. Толькі добрыя сувязі, пабачыла вельмі шмат таленавітых, незвычайных, абсалютна чумавых беларусаў, а матэрыяльнага абсалютна нічога. Цытата.
Придет день, когда вы будете не нужны Европе, и вас попросят на выход. Боитесь такого? Я вот на такие вопросы даже не знаю, как отвечать. Это такое мышление у людей. Ты кому-то не нужен, тебя вышвырнут. Да? Вот ты как вещь. Да? И неужели вы себя сами такими чувствуете? Что вот если вы кому-то не нужны, вас можно вышвырнуть. Это, во-первых. Европа – это прежде всего демократия. Да? В демократии уважаются права человека, и тут не могут тебя выкинуть, если ты там надоел, да? Понятно. Поэтому наша задача – это продолжать борьбу против режима Лукашенко за освобождение наших политзаключенных. И поверьте, демократические страны на нашей стороне, они будут нас поддерживать, пока этого не случится. 22 год быў кепскім, але 23 аказаўся яшчэ горшым за 22. Ці ёсць штосьці, што вас парадавала нейкім чынам, нейкія поспехі, якія вы можаце адзначыць? Тут, конечно, можна паўтараць вось тыя рэчы, якія так усе ведаюць пра тое, што не здаліся, пра тое, што аб'яднаныя. Хто б што не казаў, да? Як людзі хочуць бачыць гэта аб'яднанне, я ўжо не разумею, бо вельмі шмат чула, але ж мы працягваем супрацоўнічаць з асноўнымі там, палітычнымі гульцамі, з недзяржаўнымі арганізацыямі, камунікуем з дыяспарамі. То бок вось гэта камунікацыя, яна ідзе. Будзе шмат такіх маленькіх, можа вялікіх, калі глядзець у будучыню перамог адбылося на міжнароднай арэне. Гэта і запуск стратэгічнага дыялогу, гэта кансультатыўныя групы. Можа, не ўсе разумеюць, што гэта такое, але ж ось любая форма супрацоўніцтва, калі яна фармалізуецца, ось кансультатыўная група, ці кантактная група, ці стратэгічны дыялог, гэта фармалізацыя адносін. Гэта значыць, што там кожныя паўгода ці кожны месяц працоўныя групы створаныя, якія будуць працаваць на пастаяннай аснове. Не раз адразу некалі, там, калі мы нешта прыдумаем агульнае. Гэта значыць, што Беларусь будзе заўжды на павестцы, Беларусь будуць абмяркоўваць у розных накірунках, гэта і палізняволеныя, і культура, і адукацыя, і эканоміка на пастаяннай аснове. Бо мы ведаем, што вельмі хутка забываюць пра боль, пра катаванне, нават пра нейкія ваенныя дзеянні. Ізраіль здарыўся, і Украіна ўжо там, да, не на першым плане. Вельмі добры быў марафон салідарнасці. Гэта тое, вакол чаго аб'ядналіся беларусы, бо, ведаеце, я думаю, што аб'яднанне беларусаў, яно павінна быць вакол чагосьці, вакол дзеяння. Канешне, мэта, ідэя, гэта ўсё вельмі важна. Вызваленне краіны, вызваленне палітвязняў, гэта такія глобальныя мэты, але ж вось да гэтых глобальных мэтаў ёсць крокі. І калі аб'ядноўвацца вакол крокаў, то гэта такія вялікія дасягненні. У нас ёсць зразумелыя, зараз ужо усталяваўшыеся дэмакратычныя інстытуты, якія працуюць добра, дрэнна, па-рознаму. Але ж мы не павінны, я так думаю, што не павінны кожны год, кожны месяц там ствараць нешта новае, а ўмацоўваць тое, што ўжо пабудавана. Дасягненні, але ж такой чырвонай лініі чаго не дасягнулі. Не дасягнулі галоўнага, не вярнуліся, не дамагліся таго, што выпусцілі нашых палізняволеных. Не хачу казаць, што гэта перакрывае ўсё, чаго дамагаемся, але ж гэта заўжды вось як чырвоная лямпачка ў твоей галаве. Калі летом 23-го года Байден прыязджаў у Літву і выступаў тут у межах Віленскага універсітэце, дзе мы сёння з вамі размаўляем, то пасля сваёй прамовы ён запрасіў вас на размову. Можаце расказаць, як гэта было, як увогуле адбываюцца такія сустрэчы, пра што вы канкрэтна там гаварылі? Ну, у меня было 2 сустрэчы з прэзідэнтам Амерыкі і 1 тэлефонны званок, і 2 сустрэчы былі абсалютна розныя. Цікава было наконт тэлефоннага званку, бо я памятаю, што ён патэлефанаваў мне ўжо з самалёта свайго, і тады гэта вельмі
незвычайна, што там прэзідэнт тэлефануе з самалёту. Але ж такая была сітуацыя, ну, можа, смешная, можа, што мы размінуліся у Варшаве. Так здарылася, без падрабязнасцей. Але ж і ён ведаў, што я там, што ў нас павінна была быць сустрэча, і мне было вельмі важна з ім пагаварыць, то бок вось такі тэлефонны разговор адбыўся. Вельмі цёплы. Зноў жа, нягледзячы на тое, што Байден кіраўнік, можа, самай магутнай краіны ў свеце, ён жа таксама звычайны чалавек, на якім вельмі шмат адказнасці. І на першай нашай, на другой сустрэчы, канешне, спытваў перш за ўсё пра людзей, якія ахвяравалі сабой, якія зараз у турмах, як наша справа, як мы змагаемся, што нам патрэбна. Але ж вельмі важна было пачуць словы, што ЗША будзе прынцыпова прытрымлівацца пазіцыі дапамогі дэмакратычнаму руху, каб быць побач з намі у дасягненні нашых мэтаў, каб Беларусь стала вольнай, каб не была пад іга расейскім. І гэта прынцыповая пазіцыя, якая потым транслюецца на дзяржаўным узроўні, і гэта як палітыка краіны, і тады вось чыноўнікі, палітыкі, дыпламаты, яны разумеюць, у якім накірунку ім рухацца. Ведаеце, беларуская прапаганда малюе Байдена такім нееглым старым чалавекам, заўжды імкнуцца яго падкалоць, дзесьці там пасмяяцца. Як вы, як чалавек, якая бачыла яго ўжывую, размаўляла з ім і не адзін раз, вось якое у вас ўражанне засталося ад самога Байдена, ад чалавека, ад асобы? Як па мне, то ён вельмі цёплы чалавек і вельмі эмпатычны. І можа, калі прапаганда яго такім малюе няеглым, дык ім нягегла ўсё, што чалавечае. Все, што калі чалавек, як прэзідэнт краіны, хоча не клапоцца не толькі аб сваёй краіне, а яшчэ хоча дапамагчы тым, з кім падзяляе погляды, то гэта становіцца ворагам, канешне, аўтакратыі, да дыктатуры. Канешне, яго будуць... Што яшчэ можа казаць прапаганда? Але ж вельмі цёплы. Вось ён такі... Я памятаю, як мы сустракаліся ў Белым доме, вось усю размову мы глядзелі ў вочы адзін аднаму. Не было такога, што мы там парозныя. Вось такая вельмі цёплая сустрэча. Якое пасланне вы б маглі перадаць кіраўніцтву Літвы з улікам таго, што ўвесь час уздымаецца зараз гэтае пытанне нейкіх новых абмежаванняў у дачыненні да беларусаў, уніфікацыя абмежаванняў з расейцамі? Што б вы маглі сказаць Літве як лідарка Дэмсілу Беларусі? Перш за ўсё, словы падзякі, таму што Літва з 20-го году і раней яна падтрымлівала дэмакратычныя сілы, дэмакратычных прадстаўнікоў Беларусі. Вось недаўна былі слуханні ў сейме Літвы, і я даведалася, што група за дэмакратычную Беларусь перш за ўсё стварылася ў Літве шмат гадоў таму. То бок усе гэтыя гады Літва хацела б, каб Беларусь стала на дэмакратычны шлях развіцця. Літва прыняла дзесяткі тысяч беларусаў і тых, хто з'язджаў і з'язджае ад рэпрэсіяў і эканамічных мігрантаў. І, канешне, я разумею, што такая вялікая колькасць беларусаў становіцца нейкай пагрозай для ідэнтычнасці Літвы, як яны кажуць. Хаця у нас у беларусаў няма ніякіх намераў выкарыстоўваць гэта ў сваіх мэтаў, мы ўдзячныя гэтай краіне. Але што я б хацела папрасіць палітыкаў, што падчас выбараў, каб яны не выкарыстоўвалі гора беларусаў як карту ў сваёй палітычнай барацьбе. Бо на гэтым не пабудуеш палітычнай кар'еры, а жыццё людзям, якія ахвяруюць сабой, можаш вельмі папсаваць. Мы, канешне, я спадзяюся, што мы зможам адстаяць правы беларусаў, што каб нас не паклалі ў адзін кошык з расіянамі, тлумачым, чаму гэта не так, тлумачым, што нельга прыроўніваць нас з расейцамі. Ось, але ж і з боку
Я б і беларусаў хацела папрасіць, якія жывуць у Літве, каб больш умацоўваліся ў жыццё Літвы. Ведаеце, вось я сама не вучыла літоўскую мову, бо для мяне было такое унутранае, што калі я пачну вучыць, гэта значыць, што я вось тут надоўга, што я для сябе такое рашэнне прымаю. І калі я гэта азвучыла там групе літоўцаў, яны кажуць: не, гэта павага. Тое, што ты вучыш язык, гэта павага да нас. Мы разумеем, што вы хочаце вярнуцца, што вы тут часова, што вы змагаецеся, але у нас і так нешматлікая нацыя. І калі мы бачым, што вы з павагай да нас ставіце, што вы не па-расейску гаворыце на вуліцах, а нават нейкія простыя словы, нейкія простыя сказы ў магазине ці яшчэ на літоўскім, то нават калі гэта вы дрэнна гучыць, але гэта ацэняць літоўцы. Таму я заклікаю беларусаў, каб больш тут спрабавалі ўмацоўвацца ў літоўскае грамадства, канешне, не адкідаючы сваю мэту і вярнуцца ў Беларусь, але ж пакуль ваше жыццё, ваша барацьба тут, ставіцеся з павагай да літоўцаў. А якое пасланне вы перадалі Дональду Туску і новаму ўраду Польшчы? Я абсалютна не думаю, што палітыка Польшчы ў дачыненні да Беларусі дэмакратычных сіл зменіцца з прыходам новай улады. Мне вельмі добрыя адносіны я думаю, што магу яго называць Дональдам, з Дональдам Тускам і з міністрам Сікорскім таксама. Сікорскі хросны бацька Сергея Ціхановскага, як палітвязня. І калі перадаваць пасланне, то заставайцеся вернымі той палітыцы, якую распачалі ў 2020 годзе. Вольная Беларусь, яна ў інтарэсах не толькі беларусаў, але і ў вашых інтарэсах. І таму заставайцеся з намі, будьце прынцыповымі, будьце паслядоўнымі. Канешне, словы падзякі. Я думаю, што Польшча, калі глядзець паміж усімі краінамі, зрабіла нашмат больш усяго каб беларусы адчувалі сябе комфортна ў гэтай краіне. У Дональда, у прэм'ер-міністра вельмі ясная, яскравая пазіцыя да дыктатуры у Беларусі, і ён будзе стаяць на сваім, што трэба памагаць беларусам пазбавіцца ад дыктатуры, вызваліць людзей, пашобу таксама. То бок, я думаю, што у наступным месяцы пасля Новага года мы паедзем у Польшчу, каб сустрэцца з новым урадам, зноў з прэзідэнтам краіны, каб абмеркаваць нашы дальнейшыя крокі. Я разумею, чаму вы гаворыце Дональд, тому што у вас, напэўна, ёсць нейкая гісторыя адносінаў. Вы, напэўна, сустракаліся ўжо раней. Можаце расказаць пра што ён за чалавек? Сустракаліся раней. Я памятаю, як яшчэ на пачатку гэтага свайго шляху, калі ўсё для мяне было незразумела, хто гэта ўсе людзі, да якіх ты прыходзіш на сустрэчу, што ад таго ці ад іншага прасіць трэба, бо розныя мандаты. І я памятаю, як я прыйшла першы раз да Туска, і так ён так шчыра са мной паразмаўляў. Вось я поўнасцю расслабілася. Я тады прыйшла з пытаннем, як зрабіць крокі развязу больш рашучымі да Беларусі, бо гэта былі першыя месяцы рэвалюцыі, і мы не бачылі такіх пэўных захадаў з боку еўразвязу. Калі мы тады санкцыі патрабавалі, пакуль яшчэ ўсё бурліла. Я прыйшла са сваім бачаннем, што адбываецца, як, і вельмі была добрая размова. І з тых пор у нас добрыя адносіны. Мы некалькі разоў сустракаліся, і кожны раз, калі ў Польшчу я прыязджаю, і дзе-то была ў Грэцыі, мабыць, з афіцыйным візітам, і ён там быў, таксама сустракаліся. І такі ў нас вельмі неафіцыйныя сустрэчы, вось такія сяброўскія. Я памятаю, давайте без гальштука на каманду кажа, каб адчуць сябе людзьмі, а не палітыкамі. Ну, вось на гэтым будуюцца адносіны, і таксама тое, як будуць палітыкі ўкладвацца ў Беларусь. Вельмі важна вось нейкія... Трэба, канешне, быць на ўзроўні палітыка, там не пераходзіць нейкія мяжы, але ж вось нейкая сімпатыя
нешта асабістае знайсці, што вас аб'ядноўвае, гэта вельмі важна. Бо ніхто не будзе нічога рабіць, калі Беларусь не запала ў сэрца. Вы ўжо адмовіліся ад такой даволі стрыманай пазіцыі адносна Расіі, якая была ў 2020 годзе. Але Беларусь па-ранейшаму вельмі залежная ад Расіі. Як вы думаеце, у гэтай сітуацыі ці не памылка гэта? Канешне, Беларусь у эканамічным сэнсе вельмі залежыць ад Расіі. І мы павінны памятаць, хто умацаваў гэтую залежнасць. Гэта была адмысловая палітыка Лукашэнкі, каб гэтую залежнасць паглыбляць. Ужо зараз распрацоўваецца нашымі і эканамістамі, як можна гэтую залежнасць зменшыць і ўвогуле ад яе адысці. Я разумею, што калі гэта адбудзецца, то жыццё не стане эканамічна адразу вельмі добрым. Нам выпадзе яшчэ вельмі шмат цяжкасцяў, бо газ, нафта — гэта ўсё вельмі важныя рэсурсы, тое, што мы атрымлівалі ад Расіі, але ёсць спосабы, каб перайсці на іншыя крыніцы, і таму гэта можна зрабіць, калі ёсць такая мэта. І я думаю, што Еўропа, якая зараз таксама абмяжоўваецца ад гэтай залежнасці ад Расіі, нам у гэтым дапаможа. Расійская апазіцыя часта наракае, што іх няма сваёй Святланы Ціханаўскай. Як вы думаеце, чаму у іх яе няма? Добра, чаму у нас не было Святланы Ціханаўскай у 10-м годзе, напрыклад, ці ў 5-м, 6-м? Ну, не было, так? Я думаю, што гэта сталасць народа, сталасць нацыі, калі людзі ўжо на грані таго, што вось перамены павінны быць у нашай краіне, яны аб'ядноўваюцца вакол чагосьці. І ў нашым выпадку, ведаеце, гэта Ціханаўская, гэта ж нешта вельмі услоўнае паняцце, так? Людзі аб'ядналіся вакол ідэі, вакол мэты. І у нас кантэкст, канешне, з расіянамі іншы, у нас былі выбары, дзе мы перамаглі, мы як дэмакратычныя беларусы. У расійскай апазіцыі няма такога чалавека, ці няма вось такой аб'яднаўчай мэты, вакол якой можна будаваць супольнасці ці дэмакратычныя інстытуты. Там некалькі лідараў вакол, у кожнага свая каманда. Можа, канешне, яны таксама дамаўляюцца аб нечым, аб нейкай супольнай супрацы, але ж, ну, вось так здарылася. Можа, будзе пасля новых выбараў свая Ціханаўская, не ведаю. А якія у вас увогуле адносіны з расійскай апазіцыяй, з лідарамі расійскай апазіцыі? Я сустракалася з некалькі разоў з Карамурзой, пакуль яго не пасадзілі. Камунікую з Жаннай Немцовай час ад часу. Мы недзе з прадстаўнікамі расійскай апазіцыі сустракаемся на панелях па Беларусі ці Расіі на нейкіх супольных івентах. Але ж я адчуваю, што калі Беларусь і Расія абмяркоўваецца разам на адной панелі, то Расія заўжды выціскае Беларусь. А мне вельмі важна трываць Беларусь на парадку дня, каб пра Беларусь казалі. І таму, калі ёсць нейкія івенты, дзе абмяркоўваецца Расія і Беларусь, я прашу, каб панель па Беларусі выносілі асобна. Зноў не кладзіце нас у адзін кошык, у нас розныя кантэксты. Канешне, мы можам вучыцца адзін аднаго ў расійскай апазіцыі, але ж тут таксама адрозненне, мы, беларусы, не называем сябе беларускай апазіцыяй, бо мы разумеем, што нас большасць, а там гэта і некая прыналежнасці да партыяў, да поглядаў. У нас погляд адзін – дэмакратычная Беларусь і вызваленне палізняволеных, новыя выбары. Да, трэба нам вучыцца адзін аднаго. Вось гэты марафон салідарнасці з палітвязнямі, гэта ж калька з расійскай ініцыятывы. Да, у нас атрымалася, я спадзяюся, трошкі лепш, і больш грошай сабралі, але ж чамусьці вось мы да такога не дадумаліся. І добры прыклад, калі ты можаш взяць ініцыятыву, перакласці вось у беларускія рэаліі. А што б вы сказалі Алексею Навальнаму і Юліі Навальнай? Так ці інакш сітуацыя як бы шмат у чым падобная. Алексей у турме, лідар іх апазіцыі, Юлія на волі. Ну, адно, што Юлія не ўзяла на сябе такую адказнасць, як вы. Ну, Алексей, канешне, зрабіў вельмі гераічны паступак, калі вярнуўся ў Расію. Але
Я не хочу змяншаць гераізма, але ж у нас ёсць і Маша, у нас ёсць Алесь Беляцкі, які таксама вярнуўся ў Беларусь. То бок, у нас шмат беларусаў ахвяравалі сабой, ведаючы, што ў турме мала што зробіш, але вось гэта быў іх прынцыповы крок. Жонцы, каб не складала рук. Я разумею, што такую адказнасць яна не ўзяла, але ж гэта ўсё роўна вельмі цяжка, калі муж у турме. Зараз я ведаю, што не могуць знайсці Навальнага ўвогуле, дзе ён недзе падзеўся, то што яна адчувае ў гэтым кантэксце. Каб як можа на сваім узроўні, ўсё роўна ж не з кім сустракаецца, не з кім размаўляе, каб адстойвала свайго мужа, гаварыла шукала спосабы вызваліць яго. Амаль немагчыма, я так думаю, але ж ўсё роўна, каб пра яго не забываліся. Алексей Навальны зараз заклікаў расейцаў ісці ўсім на выбары максімальна прэзідэнцкія, якія чакаюцца ў 24 годзе. А ваша пазіцыя па выбарах 24 года гэта не прэзідэнцкая Беларусі, а парламенцкія, але тым не менш гэта байкот. Я хочу вас запытацца, чаму такая стратэгія была абраная? Чаму вы лічыце яе правільнай? Ну, перш за ўсё, вы ўжо сказалі, што там прэзідэнцкія, а тут парламенцкія. Вы памятаеце, што ніколі вялікага інтарэса ў Беларусі да парламенцкіх ці мясцовых выбараў не было. Мы ўсе гэта памятаем. І пад прэзідэнцкія выбары заўжды супольнасць, людзі мабілізуюцца. Это зразумела, і там свая тактыка у расіян. А тое, што будзе адбывацца ў Беларусі ў 24 годзе, гэта без выбары, гэта не зменіць абсалютна нічога, і таму навошта укладывацца, ахвяраваць, можа быць, так, сабой у гэтыя бязвыбары. Не мае ніякага сэнсу, ні на што гэта не паўплывае. Гэта тое, што робіць зараз нелегітымны Лукашенко ў Беларусі, гэта для яго самого важны рытуал. Это як у Савецкім Саюзе рытуал выбараў. Ён сам сябе легімітызуе перад сваім парламентам. Вось, але ж для Беларусі ніякай ролі гэтай выбары не сыграюць. І таму мы, канешне, зазываем не ісці, не ўдзельнічаць, але ведаючы гэтую брутальную недаўладу, яны будуць прымушаць беларусаў ехаць, там аўтобусамі будуць везці, каб у гэтым выпадку галасавалі супраць усіх. У 2025 годзе скончыцца мандат, выдадзены вам беларусамі. Што далей? Ведаеце, я думаю, што мы не павінны прывязваць мандат да лукашэнкаўскіх цыклаў 20-25, бо я думаю, што мандат павінен працягнуцца да таго моманту, як мы зможам зладзіць новыя чэсныя выбары. Справядлівыя. Канешне, наша мэта, каб гэта адбылося да 25 года, але калі мы гэта хочам раней, станавіся побач і працуем разам. Бо я, напрыклад, я ўжо чую, канешне, гэтую так меркаванне, што будзе пасля 25-го, хто будзе там. Мы пабачым, што будзе ў Беларусі. Калі будуць Лукашенко зноў завядзе гэты рытуал пра выбары, будзем глядзець, як мабілізоўваць людзей пад гэта. Але ж не павінна так успрымацца, што вось у 25-м годзе Лукашенко зноў перабярэ сябе, напрыклад, я не ўпэўнена, што так будзе, можа ўвогуле адменяць выбары, то ўсё, значыць, мандат Ціханаўскага скончыўся, мандат дэмакратычных сілаў таксама скончыўся, і што далей? Што? Можна разыходзіцца, што рабіць? Можа, будзе нейкі яшчэ чалавек, які у Беларусі захоча балтавацца. Я не ведаю, як гэта будзе выглядаць. Але ж пакуль у краіне можа там Лукашенко нейкага іншага паставіць замест сябе, ці яшчэ нейкі іншы спосаб прыдумаць, але мы павінны разумець, што палітычнага крызісу ў краіне гэта не вырашыць. Пакуль не адбудзецца свабодных выбараў, калі палітвязні будуць на свабодзе, калі змогуць быць вольныя выбарчыя кампаніі, гэты крызіс будзе працягвацца. І таму я пагляджу, як беларусы перш за ўсё будуць ставіць пытанні да мяне ў 25-м годзе. Крытыка крытыкай, так яна будзе заўжды і ад сваіх
таксама, але ж пакуль я магу рабіць тое, што ў маіх сілах, то я буду. Ведаеце, мне увогуле, калі кажуць вось пра ўладу Ціханаўскай ўладу, аб якой уладзе мы тут кажам. Тут можна казаць аб абавязках, і калі вось кажуць, Ціханаўская перадае ўладу каму-нибудь лепшаму, хто лепш гаворыць, ці хто там нейкія крэатыўныя ідэі. Я магу толькі абавязкі перадаць, уладу не магу, бо няма як такое, што мне зняць, аддаць, каб гэта ўлада была перадана. Таму в наших інтарэсах, каб мы працавалі разам і дамагаліся новых выбараў, а не думалі, што там будзе ў 25-м. Вы не боитесь, што ў пэўны момант вы станете просто таким сімвалам, без рэальнай палітычнай сілы? Тут можна ісці ўглыб і пытаць, вось, што такое палітычная сіла? Сімвал, палітычная сіла, чым адрозніваецца? Сіла – гэта магчымасць уплываць на падзеі, на рашэнні. Прынамсі, зараз вы сустракаецеся з міжнароднымі лідарамі, вы можаце ўплываць на рашэнні, якія прымаюцца светам у адносінах да Беларусі. Вы ўплываеце на тое, што адбываецца ўнутры краіны, нават калі людзі, канечне, браюцца, што, маўляў, немагчыма змяніць уладу, немагчыма прыйсці і адкрыць турмы, вызваліць палітвязняў. Тым не менш, вы ўплываеце на сітуацыю ўнутры краіны сваім існаваннем і тым, што вы робіце. Але у пэўны момант все могуць проста забыць пра гэта ўсё. Знікне цікавасць да Беларусі. І застанецца проста Святлана Ціханаўская з вокладкай кнігаў пра тое, што было ў 2020 годзе. Вы ведаеце, Ціханаўская магла знікнуць ужо ў 20-м, у 21-м, калі б беларусы дазволілі гэтаму знікнуць. Ціханаўская не існуе сама па сабе. Так? Гэта праца, гэта падтрымка, і гэта праца самой Ціханаўскай, падтрымка беларусаў і праца саміх беларусаў. І пакуль будзе гэта, то мы проста не дазволім забыцца. І я не кажу пра сябе. Ведаеце, просто вось, чаму я спытала сімвал і як палітычная асоба, да, як палітык, бо мяне і зараз шмат хто называе сімвал Беларусі, да? Але гэта не замінае мне працаваць там, дзе я магу працаваць. Не замінае мне размаўляць з беларусамі ўнутры краіны, з дыяспарамі і спрабаваць аб'ядноўваць. Можа быць, прыйдзе такі час, што прыйдзе нехта моцны, як я ўжо казала, за сваімі ідэямі. Яму свае абавязкі, як сімваля, як палітыка перадам, калі ласка, я буду побач з табой. Якая розніца, як выглядае вось гэта камбінацыя, калі ты і я, і ён працуюць на адзіную мэту. Калі я кажу, што нам няма зараз чаго дзяліць, я абсалютна шчырая ў гэтым. Можа, нехта прыйдзе з амбіцыямі, што вось захоча ўдзельнічаць у наступных выбарах, калі ласка, але не дзяліце зараз гэту ўладу. Гэта не тое, што нам патрэбна. Часам можна пачуць меркаванне ад людзей, што новым прэзідэнтам Беларусі хутчэй за ўсё будзе чалавек знутры, хто зараз знаходзіцца ўнутры краіны, і хтосьці будзе абсалютна нечаканы, невядомы, не знаю, бізнэсовец, ці яшчэ хтосьці, актывіст завода, ці блогер. Як вы думаеце? Новым прэзідэнтам можа быць абсалютна нечаканы чалавек. І гэта добра. Бо калі чалавек ужо, я так мяркую, шмат гадоў у палітыцы, то ён уже думае не народна, а ўжо думае вельмі-вельмі палітычна. Гэта тое, і чым больш чалавек ва ўладзе, тым у яго ўмацоўваецца ідэя, што я тут галоўны, все павінны мяне слухаць, я тут almighty, як гэта всемагутны, так? І гэтага не павінна быць. Ты прыйшоў, каб служыць людзям. І калі блогер з крэатыўнымі ідэямі, як Сергей, ці банкір, як Бабарыка, у яго свой погляд, так, у яго свет мяняецца. І вось гэтыя дыктатары, якія нас цянуць у мінулае, яны не могуць ісці ў ногу з людзьмі. Не могуць быць крэатыўнымі, карыстаюцца нейкімі старымі метадамі. Усё ж нам патрэбны нейкія вось такія змены больш сучасных людзей, блогер добра, медык, чаму не? Чаму не? Гэта аб дэмакратыі, што ў кожнага ёсць шанец стаць каля руля краіны. Я буду толькі за, але гэта калі не будзе назначэнец, а калі будзе чалавек, якога абралі беларусы.
Бліц. Мікашевіч ці Менск? І Мікашевіча, і Менск. Можете згадаць нейкі самы цёплы ўспамін пра Мікашевіч? А мне было выдатнае дзяцінства, мне было шмат добрых момантаў і вучылася ў вельмі добрай школе, аб настаўніках вельмі добрыя ўспаміны, аб аднакласніках, аб вёсцы, дзе я праводзіла цэлае лета, ўсё рабіла, павінны быць вельмі працавітымі там, але ж няма нічага яркага, бо ўсё было добра. Качанова ці Галоўчынка? Ось, ведаеце, калі спытаць беларусаў, хто такая Качанова і хто такі Галоўчынка, я думаю, што мала хто адкажа, і таму ніхто. Адна дзяржаўная мова ці дзве дзяржаўныя? Ну, глядзіце, зараз у нас фармальна дзве дзяржаўныя мовы. Фактычна адна, руская. Нам зараз трэба рабіць усё магчымае, каб папулярызаваць беларускую мову да такой ступені, што ў людзей нават ніякіх сумневаў не было, колькі ў нас павінна быць моваў. А як змянілася ваша стаўленне да беларускай мовы за гэты час? Мне зараз больш, з 2020 году больш беларускамоўнага асяроддзя. І вось тое адчуванне з дзяцінства, калі беларуская мова была вясковай мовай, што калі ты ўставіш недзе беларускае слово «фу», «дзярэўня», да, вось гэта, яно знікла. Я стала больш вольна размаўляць на беларускай мове. Канешне, на расейскай мне ўсё ж зручней, але ж гэта з цягам часу. Яна вось прыхільнасць да беларускай мовы, яна павялічваецца і свабодна размаўляю, ну, можа, не так свабодна, як вы, але ж спрабую размаўляць больш свабодна. І я упершыню ў жыццю пасля 20-го года зразумела, як мова важная для нацыі, для нацыянальнай ідэнтычнасці. Я вельмі радая, што сярод беларусаў ўсё больш і больш тых, хто практыкуе, умацоўвае беларускую мову. Філіпенка ці Горват? Можа, Філіпенка, бо я чытала больш твораў яго, чым Горвата. Горвата я адкрыла для сябе толькі пару месяцаў таму. Радзівы прудак, да. Брута ці Ляпіс 98? Ляпіс 98. Чаму? Бліжэй да сэрца. Слова пацана ці працэсы? Працэсы, таму што беларускае. Самы лепшы серыял ці фільм, які вы паглядзелі за год? Не шмат, што я гляджу, але ж мяне вось уразіў серыял «Сайло» пра дыктатуру пад зямлёй. Вельмі раю. Адкуль вы бераце навіны? Што вы чытаеце? Я чытаю «Краіну для жыцця», БГМ, чытаю «Нехту», чытаю такі канал, называецца «Пісьма к дочері». Я не ведаю, хто яго аўтар, я спрабавала даведацца, вельмі мяне ўражвае. Праглядваю Інстаграм, там шмат каго ёсць. Якое ваше галоўнае жаданне на наступны год? Вызваліць палізняволеных. Хто для вас чалавек гэтага года? Кожнага беларуса можна назваць чалавекам года, але ж калі казаць аб адным, можа, як аб увасабленні шматлікіх беларусаў, то можа гэта Алесь Пушкін. Это чалавек, які увасабляе сабой і ўсіх палізняволеных, і ўсіх, хто ахвяраваў жыццём дзеля краіны, прыклад такога моцнага прадстаўніка беларушчыны і ўсяго мастацкага. Ён відавочна, што герой Беларусі, і тых, хто аддаў сваё жыццё, ўжо казала, і добраахвотнікаў, то ўсіх тых, хто ахвяраваў сабой. Што б вы сказалі тым людзям, перадалі, хто сустракае Новы год у турме? А вось тут цяжка, бо простыя словы падтрымкі, яны тут не працуюць, бо, як кажуць былыя палізняволеныя, што вельмі шмат чаго губляе сэнс у турме. Ты жывеш у іншых абставінах, і нават тое, што адбываецца па-за кратамі, ўжо не мае там вялікага сэнсу, бо там трэба выжыць, там трэба захаваць сябе. І вось давайте я гэтага пажадаю, каб захавалі сябе фізічна і захавалі сябе маральна,
каб ведалі, што мы не спынімся, мы не спыняемся, пакуль апошні чалавек не будзе вызвалены. Я разумею, што хочацца, каб гэта было хутчэй. Я размаўляла з адной былой палізняволенай. Яна кажа, мы кожны дзень чакалі, калі прылеціць верталёт, вось і нас вызваляць як знак таго, што у краіне перамены. І я хочу, каб людзі не гублялі веру. Тут разумею, што самой яе час ад часу каля таго, каб яе згубіць, але мы знойдзем сілы, мы знойдзем магчымасці, але вы проста беражыце сябе. Это ваша асноўная задача. Што б вы сказалі прыхільнікам Лукашэнкі? Ведаеце, можа, пытаннем задала б. Вы прыхільнікі Лукашэнкі, бо гэта ўжо нейкі культ асобы у вас, ці вы насамрэч падтрымліваеце яго палітыку? Палітыку гвалту, палітыку продажы радзімы, палітыку знішчэння ўсяго роднага, беларускага? Ці вы насамрэч, як і ён, згубілі сваю сувязь з роднай зямлёй? Вось з усім беларускім вы хочаце гэта ўсё знішчыць? Я думаю, што бальшыня з тых, хто думае, што ён падтрымлівае Лукашэнка, ён проста падтрымлівае ўладу як інстытут. І калі прыйдзе новы прэзідэнт, новая ўлада, яны хутка забудуць пра Лукашэнкі і будуць ужо падтрымліваць новую ўладу, не ўнікаючы там у палітыку, проста таму, што ўлада, таму, што так прынята. Як вы думаеце, вы калісьці зможаце прабачыць Лукашэнку? Вы асабіста? Я проста зараз гляджу сябе і думаю, што я ўвогуле адчуваю да гэтага чалавека. Дзеянні гэтай улады, можа, асабіста гэтага чалавека, гэта тое, што не ўпісваецца ў ніякія ўвогуле рамкі. І ці ўжо настолькі так шмат негатыву вось да таго, што дазваляюць рабіць сабе гэтай улады, што ты ўжо губляеш шырыню вось гэтых адчуванняў. Гэта і злосць, гэта і ненавісць, гэта неразуменне, як так можна, бо ты ўсе дзеянні ўсё роўна параўноўваеш, як бы ты змог бы ты так зрабіць ці не. І у цябе ў галаве не уладкоўваецца, як увогуле гэта можна рабіць. Хай Бог прабачае. Што б вы хацелі пажадаць беларусам у новым годзе? Усё, што не скажы, ўсё выглядае такім банальным, бо такія выпрабаванні выпалі нам, беларусам, што ты не можаш нават слоў падабраць. Я жадаю беларусам моцы, бо гэта патрэбна, каб гэта ўсё вытрываць. Я жадаю беларусам не губляць веру, але адзначаючы, што на адной веры і на адной надзеі далёка не паедзеш, што павінна быць праца. А з другого боку разумееш, што ты не можаш патрабаваць нейкай працы, бо гэта павінна быць у кожным чалавеку. Калі ён гатовы да працы, ён будзе працаваць, нават не трэба яго аб гэтым прасіць, яму гэтага жадаць. Это ў яго ўнутры, што я хачу зрабіць для Беларусі, я хачу зрабіць для палізняволеных, для нашай краіны. Таму берагчы сябе, пажадаць. Таксама гэта тут у такіх умовах не ведаеш, як сябе зберагчы, ментальна, маральна, фізічна, калі ты не ведаеш, што адбываецца вакол цябе. Я нават, можа, не пра пажаданні, я проста хачу, каб людзі ведалі, што яны не адныя. Каб мы не вярталіся да таго адчування адзіноцтва, як было да 20-го года, да таго моманту, пакуль мы пабачылі адзін аднога. І што я магу зрабіць? Мы можам, вы можаце. Толькі калі захоўваць гэта ў сябе, узрошваць,
рабіць маленечкія крокі нават, я ўжо казала, там, пачытаць на беларускай мове, ці ўспомніць пра палітвязня, ці пачытаць навіны. Просто не губляйцеся сябе ў гэтым жудасе, што адбываецца ў Беларусі. Шукайце хоць нешта пазітыўнае. Разумею, што цяжка, але ж чытайце, глядзіце Чын-Чын Official. Чын-Чын. Глядзіце тых, хто можа вас зарадзіць пазітывам. Пажадаць нечага такога, што добра гучыць, але не мае ніякага сэнсу, не хочу. Хай будзе так. Дзякуй вам за размову. Дзякуй. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка таго, што мы робім. Калі у вас з'явіліся думкі пасля прагляду нашага інтэрв'ю, пішыце ўсё ў каментарах. Мы будзем чытаць і адказваць. А таксама падпісвайцеся на наш канал, каб не прапусціць новыя гутаркі ТОК. І на канал наша Ніва Ньюз, дзе мы публікуем па буднях свежыя выпускі гарачых навін. А калі не глядзіце YouTube, чытайце сайт нашаніва.com. Дзякуй, што вы з намі.